стрим, я б сказала. Вельмі хатні. Зараз будем трошку з вами розмовляти. Приберу світло, щоб було зручненько. Вітаю вас. Бачу чат. Сьогодні з телефона. Андрій Ліля, вітаю. Сегодня с телефона, потому что ведаете, что повинен хутка прийти новый ноутбук. Уже готуемся. Сергію, пане Сергію, вітаю. Тінь сонця, лепший модератор на моєму каналі, подається. Ні, звісно, на каналі нема супер лепших, але дякую щиро за те, що сачиш за стрімами і допомагаєш вести трансляції. Ідемо з телефона, пакуль у такім форматі будемо працювати, ну, умовно працювати. Сьогодні ввогуле не працюємо, сьогодні халтуримо, сьогодні мабуть, підведу виніки останнього году, розповіду, що за останній час відбувалося у нашому житті, які зміни відбуваються у нашому житті, чим відрізняється життя в Україні і у Білорусі, і, звісно, ось ті елементи, ті моменти у житті, які би я з задоволенням перенесла у Білорусь. Зараз так нахвалю хатню, зовсім хатню накеруємося, зараз поясню такий момент свого відпочинку. Вирішила, що сьогодні можна відпочивати з вами, чому б не, покуль їде ноутбук. Я щиро дякую Славі Сікорі, якої, ну, літерально за півмісяці зробив усе для того, щоб ми могли з вами працювати більш якісно. Тому покуль у такому форматі, мабуть, незвичайним для вас. Пані Наталі, вітаю вас. Сергій Першак, вітанечка, вітаю. Сябри, щиро кажу, зараз, ну, можна сказати так, душевний стан у мені вельми складаний, тому що відбуваються події у житті, які просто, ну, прибивають, скажімо так, емоційно тебе до землі, тому що є страх, є таке жадання, щоб хутко все це закінчилося. Про себе трошку. Я зробила учора прищепку ковідовську, першу вакцину поставила. Гэта вось мне, напэўна, падаецца, што я вось такая, і у мяне нічога не бывае роўна, а вось абавязкова патрэбна нешта адбыцца такое, чаго не адбываецца з усіма, а выключна са мной. Я не паспела зрабіць прышчэпку, я ўжо распавядала трошкі. Вітаю Нарліол, вітаю Сергію, Василько, вітаю, Раймонда, вітаю. Я не ведаю, ці распавядала, не распавядала, у мяне астатні год вельмі моцныя панічныя атакі. Гэта абсалютна некантралюемы працэс. Я ўжо, мабыць, казала, што я раней сцібалась над тымі, хто казаў, што ёсць дэпрэсія, ёсць нейкія дрэнныя такія рэчы, якія адбываюцца з арганізмам. Я неяк, ведаеце, спрымала гэта бадзёра даволі такі, пакуль сама не сутыкнулася з панічнымі атакамі. І, ну, калі гэта адзін раз адбываецца, два разы адбываецца, ведаеце, гэта так, ну, неяк спрымаецца, ну, там, дзесьці псіхалагічны стан у цябе пашатнуўся, таму што на фоне тых падзеяў, якія адбываюцца. Міхась, сама вітаю. Канешне, заставацца абсалютна такім спакойным чалавекам немагчыма, ўсё гэта прапускаецца праз цябе. Тысячы людзей, якія звярнуліся па дапамогу, тысячы гісторый. Вось літаральна там паўгадзінкі таму я вырашала пытанне з адным хлопцам, у яго ўвогуле няма грошаў, зараз буду звяртацца да дыяспараў, каб дапамагчы, таму што чалавек прыехаў і, ну, мне напісалі, што Алена, ну, дапамажыце, таму што няма дзе начаваць, банальна. Вось чалавек на вуліцу, у прамым сэнсе гэтага слова. Канешне, прыюцілі, скажам так, надалі магчымасць адпачыць. Ксенія Аўгуст, вітаю вас, вітанечка. Як выдатна, што мы сьогодні сабраліся. Цінь сонца, як заўсёды, жартуе. Гэта ёй прысушча. Ну, добра, малайчына. Хоць тут адпачываеш са мной, гэта добра. І тут такая у нас... Я вельмі шаную і люблю, шчыра кажу, нашу аўдыторыю. Я люблю вас, сябры, таму што мне падаецца, што вось самы спакойны, самы такой гумарны чат. У мяне ніякіх спрэчак, ніякіх тут тролінгаў наконт адзін аднаго, толькі вітанкі і нейкія сцёбы адзін да аднаго. Бэст, вітаю. Вітанечка. Ужо і заблакаваць паспелі, окей.
Таму вось бываюць сітуацыі, якія падбіваюць, я кажу, паўгадзіны таму вырашалі пытанне, дзе чалавек будзе начаваць. У нас зазвычай такіх праблемаў не вынікае, таму што мы іх адразу вырашаем. Неабходна будзе дапамагчы яму фінансава, звяртаемся зноўку па дыяспары. Калі ў вас ёсць магчымасць дапамагчы, дапамагайце. Сённяшні збор, на жаль, на экран не магу вывесці, таму што мы ідзем на прамой трансляцыі ў YouTube. Дана сістэма працуе, але яна скрыта, таму калі будуць данэйты ў гэтым стрыму, я іх зачытаю ў наступным стрыме. У мене також були панічні атаки. Да, і, ну, я щиро кажу, я на початку своїм стібалась над людьми, які писали, що там у мене депресія починається. Ну, яка депресія? Слухайте, ну, нема часу думати про те, як шагнути у вікно, я щиро кажу. Ну, ось у мене ввогуле такого часу не було, то бок я постійно була зайнята питаннями біженців, сім'ї, свояков, то бок гэта все складана было, асабіста астатні год, калі пагрозы ішлі ўжо з боку чэкістаў адносна маёй сям'і, калі мне скідалі прыватныя адрэсы маёй сям'і, калі мне скідалі фотаграфіі, было і такое месцазнаходжанне маіх сваякоў, да, і вось першапачатковая была такая задача іх забяспечыць бяспекай, да, і вітаю, Андрій Быченко. Вітаю всіх, хто за вільну Україну. Так, і Україна, і Беларусь, канешне, безумоўна. То бок вось гэта ўсё, і бежанцы, і нейкая нестабільнасць у сям'і, там немагчымасць зарабляць, мабыць, на тым узроўні, на якім я была ў Беларусі. Там я магла сабе дазволіць і 1, і 3, 5, і 10 працаў. Я працавала шмат. Тут я сутыкнулася з тым, што зусім ўсё па-іншаму. Але мне пашчасціла з сваякамі, яны адразу ўзялі мяне, што называецца, пад крыло, і па сёння няма ніякіх пытанняў. Сёння неабходна было за 2 паперкі сплаціць 600 грыўняў, і брат мне зранку пазваніў, кажа, нешта ты без настрою. Я кажу, ну вось, да, зноўку у нас тут ёсць траблы, неабходна заплаціць, і ён мне кідае грошы проста без пытанняў, патрэбна дык патрэбна. І вось цягам тых 1,5 гады, калі мне пытаюць там або ставяць, што мы там з дыяспарамі працуем, і дыяспары нас садзержаць неяк, не, нашыя дзяўчаты, я іх проста абожнюю, яны ведаюць, што нас яны не фінансуюць, мы не карыстаемся гэтай дапамогай, усё літаральна з прыватных кішэняў маіх сваякоў ідзе. Вось, таму вось гэта в савакупнасці, да, у мяне пачаліся панічныя атакі. Як яны выказваюцца, што якія адзнакі гэтага ўсяго. Ну, панічная атака гэта абсалютна некантралюемы працэс, якой можа накрыць цябе, дзе б ты не знаходзіўся, у якім бы стане, уначы, удзень, у абед, увечары. Ты нібыта спакойны, прабачце, калі ласка, Сашко, там, напэўна, вада закіпела. Гэта стан арганізму пачынаецца вельмі такой панічны стан, што вось літаральна зараз нешта павінна адбыцца такое, хаця ніякіх прадпасылкаў, скажем так, не існуе проста. Ты знаходзішся дома, ўсё добра, там ціха, дзеці сапяць спакойна, ўсё ціха, і цябе накрывае, ты разумееш, што вось праз імгненне нешта павінна адбыцца такое, што патрабуе тваёй там аператыўнай рэакцыі, да? То бок сэрца вылетае, у галаве адбываецца абсалютны шухер, ты не разумееш, што вакол адбываецца. Стан абсалютна нестабільны, стан пачуццё жаху абсалютнага. Я кажу, гэта не кантралюецца. Супакоіць сябе вельмі складана, я вучуся гэта рабіць. Уначы я вельмі шмат астатняга часу кашмары, гэта літаральна, ну, вось быў час, калі я не лягала спаць уначы, я лягала спаць удзень, таму што ўдзень дзесьці галава там разумела, што дзеці не спяць, то бок яны на нейкі шухер могуць адрэагаваць імгненна. Вось, у мяне абсалютна збіўся графік, я па некалькі гадзінаў спала ў дзень, там увечары чапляла, каб уначы не лягаць спаць, таму што ўначы, асабіста ўначы, у мяне вельмі
часта адбываліся кашмары, я сніла, як мяне схапілі і катуюць, як схапілі дзяцей катуюць, сваякоў схапілі катуюць, то бок вось гэта ўсё. Сёння даведаўся слова прывітанне на мове некалькі некарэктна. Пра ўнесена русамі. Прывітанне, напэўна, не, вітаю, гэта беларускае слова, прывітаю, гэта я прывітаю вас. Мне падаецца, гэта абсалютна беларускае такое слова. І, дарэчы, пераклад рабіла дакументаў, сёння зайшла ў аддзел перакладачоў, натарыусаў, і там такая сцяна цікавая, там на ўсіх мовах існуюць прывітанні. І вось сына пастав мне, калі ласка, туды наверх, я потым забяру. Вось і беларускае таксама прывітанне таксама існуе. Таму вось панічныя атакі, павернемся да іх. Як з гэтым змагацца? Ну, на мой погляд, напэўна, Актымэй, вітаю. Вітаю, сябры, прабачце, каго не пабачыла. Я проста спіцу, бачыце, кручу, таму што трошкі зноўку там на фоне тых падзей, які астатні час адбываліся, я сябе спрабую неяк супакоіць. Я знайшла, як сябе супакоіць насамрэч, і сёння я буду з вами, размаўляючы, супакойвацца далей, што называецца. Хто сутыкаецца з падобнага характару праблемамі, шчыра кажу, у нас у нашай замежнай суполкі існуюць псіхолагі, яны працуюць з валанцёрамі. Яшчэ раз падкрэслю, я бязглузда чамусьці аднеслася на пачатку да іх працы, таму што мне падавалася, ой, божа, што тыя псіхолагі могуць зрабіць. Насамрэч яны робяць шмат, яны спрабуюць неяк мозг паставіць на месца. Я не магу сказаць, што я часта выкарыстоўваю іх дапамогу, я спрабую неяк сябе збалансаваць самастойна. Я амаль выключыла алкаголь з свайго жыцця. У мяне гэта тэма ўвогуле яна не разглядаецца, таму што вось астатні, скажем так, наш суботні нядзельны алярм, якой адбыўся, для мяне чарговы раз сказаў, што ты як матуля не можаш сабе дазволіць нейкія рэчы, якія могуць выпадкова своечасова пагоршыць сітуацыю, таму што ты будзеш проста не ў тым стане, калі можаш крытычна вырашаць нейкія пытанні. Вось, у ноч з суботы на нядзелю я вымушана была выклікаць хуткую дапамогу свайму старшаму сыну, таму што ўжо стан яго быў настолькі цяжкі, што самастойна мы не спраўляліся, і мне неадкладна неабходна было звярнуцца па дапамогу. І вось у гэтую хвіліну я чарговы раз сябе паймала на думкі, што як добра, што ты не дазваляеш сабе расслабляцца нават у суботу і нядзелю, таму што вось гэта роўна тая сітуацыя, з якой мы стукались чысцяком у Беларусі, калі мае дзеці чамусьці яны вырашалі заўсёды захварэць або ў суботу, або ў нядзелю, або нейкія рэчы адбываліся ў выходныя дні, калі усе маскалі адпачываюць з пляшкай гарэлкі, а мы вось не можам сабе гэтага дазволіць, таму што неабходна рэагаваць. І шчыра кажу, у мяне ў галаве заўсёды сядзіць, што я не магу сабе дазволіць расслабіцца роўна з-за таго, што можа адбыцца нешта такое, што патрабуе маёй абсалютнай адэкватнасці, скажем так, таму што за іх адпавядаю я, і часцей за ўсё для мяне стрымліваючы фактар не паддацца, скажем так, алкагольнай залежнасці, гэта мае дзеці, я не магу сабе гэтага дазволіць. Таму я відавочна шукаю нейкія шляхі, якія мне дапамагаюць справіцца з маім псіхалагічным станам, дзесьці сябе супакоіць у нейкіх рэчах. Я астатні час знайшла для сябе, мабыць, гэта камусьці таксама будзе карысна, сваё хобі ператварыць у такой вельмі карысны, мабыць, погляд працы, зрабіць сваё хобі вось тым астравочкам стабільнасці, спакойнасці. Вось, я для сябе знайшла гэта ў спіцах, у гачках. Я пачала зноўку вязаць. Я так супакойвала сябе ў Беларусі. Трошку зараз пакажу вам, што наколькі ўсё дрэнна з маім душэўным станам. Да, я усміхаюсь, таму што ўсё больш-менш добра. Гэта дзіцёнак, тут яшчэ павінен быць элемент, і мне неабходна будзе макушку перарабіць, таму што яна павінна быць круглай, а не квадратнай, як я зрабіла. Мне сказалі, што клінышкі яны не так выглядаюць, яна павінна быць па галаве, ты зрабіла квадратную, пікачу так, або хтосьці там гуляе, тут яшчэ кругляшок, які нейкі павінен быць, карацей кажучы, не ведаю.
Вось, потым я звязала яму такую шапку, ну, такую у яго куртка з такім колерам, і я палічыла, што ёсць сэнс такую зрабіць, карацей кажучы, звязала яму такую фігню, зрабіла сабе вось такой шалік, ён будзе чырвона-белы, відавочна, вось адна секцыя ўжо гатова, мне вельмі падабаецца узор. Ён класны тым, што ён расцягваецца, і ён класны тым, што ён вельмі-вельмі мяккі. Вось такую я штуку сабе звязала, зараз я вяжу відавочна вось такую штуку, разам з вами будзем зараз працягваць наш чырвона-белы шалік. Вось, таксама нешта мяне брат натхніў украінскай арміі, і я падумала, што яму прыемна будзе на Новы год атрымаць вось такі падарунак. Ну, канешне, гэта не ёсць сам падарунак, але гэта адзін з элементаў, скажам так, таго, што я яму падарую. Ён павінен быць у адпусткі хутка, таму вось я яму зрабіла такія рэчы, ну, проста неяк падняць яму настрой, потому что я уже показывала ему, я не боюсь на камеру зараз показывать, калі ён побачыць стрым, я ему уже показывала, і ён вельмі смяяўся, кажа, ну ты крэатыўная. Вось, мне для поўнай калекцыі ключэй не хапае, да, Раймонда, я давно думала даць вам модарку. У мяне, я ўжо распавядала, мае ключыкі гэта калі вы робіце яшчэ машыце ручкай камусьці, у мяне атрымліваецца украінскі сцяг. Таму я ключы свае абожнюю, таму што заўсёды вы калі смайлы кідаеце, я бачу адзнакі краіны, і шчыра кажу, гэта адзін з элементаў, якой бесіць маскалёў, таму што яны мне свайго часу пісалі, што як не зойдзеш у яе хатні украінцы ў чаце. Таму што, да, ключыкі мае, калі ўпадабайкі ставяць або неяк смайлы ставяць, мне атрымліваецца украінскі сцяг. Таму я люблю даваць модаркі, да, мне заўсёды ставяць у крытыку тое, што самы мадыруемы чат у Хелен Мінска, і я просто вас усіх абожнюю. Не дам адмінку, таму што я ведаю, у Беларусі гэта будзе не вельмі добра, за гэта могуць пакараць свайго часу у Юлі Барсуковай, якая загінула ад ковіду. Вы ведаеце, у яе была адмінка на маім канале, і калі пачалі масава браць адміністратараў, я сказала ёй, што Юлька, я настолькі не хачу, каб цябе пакаралі з-за мяне, што я адмінку прыбяру. Вось, так што сябры з панічнымі атакамі я раю ўжо на сваім прыкладзе, шчыра кажу, знайдзіце для сябе, калі у вас ёсць такія адзнакі, што выпадкова вы адчуваеце стрэсавую вось такую сітуацыю, так, раднулі мне, ой, я без лайку, окей, цень сонца, можете знайсці просто любую такую для сябе працу, якая прыносіць задавальненне. Я шчыра кажу, я вяжу не для кагосьці, хаця і для кагосьці ўжо вязала, ужо ёсць рэчы, якія носяць, скажем так, людзі, якія мне не байдужыя, як у краіне кажуць. Вось, просто, напэўна, каб збалансаваць сябе, неабходна рабіць рэчы, якія прыносяць вам задавальненне і выклікаюць пазітыўныя эмоцыі. Вось, зараз я, мабыць, знайду. Мне нешта так прыпёрла, мне просто тут коробка цэлая. Да, я ўжо показывала амняма, ён недароблены. Просто я яшчэ, видите, бачыце, вось, ну, мне падалося, з піпсікам вось такое, мне падалося, што гэта смешна, і мой дзіцёнак будзе атрымліваць задавальненне, і ў той жа час я звязала сабе вось такія панчохі, то бок, каб у мяне ножкі не мёрзлі, я іх яшчэ не дарабіла, я зрабіла сабе вось такія штукі, я буду цягацца ў іх па доме, яны мне будуць прыносіць задавальненне, тому што яны яскравыя, вельмі, ведаеце, кідаюцца ў вочы, так. Мне падаецца гэта смешна, і я набрала сабе нітак, якія мне імпануюць, кіслотныя, ружэвыя, зялёныя, рознага колеру. Я на іх гляжу, яны мне проста каласальнае задавальненне прыносяць. Дзякуй шчыра. Вось, ёсць сінія ніткі, я буду рабіць вось такія элементы. Я паясню, што тут. Наўпрост гэта не звычайныя шалікі, я хачу зрабіць, ну, калі ты шукаеш нейкі баланс думак, ты неяк пачынаеш крэатыўна думаць, і у мяне тут ёсць борт вось такі, я яго спецыяльна раблю, таму што тут будуць вшытыя, ёсць такія спецыяльныя скрытыя магніты дзеля шыцця. Вось, і, карацей кажучы, у мяне будзе афігенны шалік, таму што тут я прычапляю магніт,
і можна будзе зрабіць зборныя шалікі, то бок я буду хадзіць або ў польскім шаліку пад прэзідэнта Косіша, так. Гэта будуць або ж зборныя шалікі, то бок гэта можна будзе прыстыкаваць у польскі шалік або ў БЧБ беларускі шалік. Таксама будуць розныя каляры. Я ж кажу, я панабірала нітак, адчыню зараз ваенную таямніцу. Мой каханы чалавек, каб я сябе пачувала добра, пайшоў у краму і накупіў, мне падаецца, усе каляры, якія існавалі, шалёныя кошты пакінуў у краме. Нейкія ніткі я купляла, нейкія ніткі ён мне купіў, і вось каб я пачувала сябе добра, мне, ну, цэлую торбу ніткаў прынеслі і сказалі, што адпачывай. Вось твой псіхалагічны стан, калі ты усміхаешся, калі ты робіш нейкія крэатыўныя рэчы, гэта клёва, таму калі ён мяне будзе глядзець выпадкова, я ведаю, што ён будзе мяне глядзець, канешне, куды ж без мяне. Дзякуй, канешне, шчыры, таму што гэта мяне вельмі ратуе ў складаных сітуацыях, калі патрэбна сябе збалансаваць, я пачынаю вось займацца такімі прыемнымі рэчамі, і адпаведна з вамі зараз буду кайфаваць, размаўляць, час ад часу пачытваць чат. Дзякуй вам, так я вас усіх вітаю. Я запісала сёння караценечкі ролік па піпеткі, якая мяне здзівавала, якая просто на 4 кроплі. Ось смешная. Мне захварэў старшы сын. Давайте трошки пагутарым, таму што я хацела бы даць некаторыя, мабыць, парады бацькам, як паводзіць сябе у тых крытычных сітуацыях, якія бываюць у жыцці. На жаль, псіхапаты ды псіхатэрапеўты да гэтай хваробы не дапамогуць. Леша піша, не дапамогуць. Мабыць, камусьці дапамагаюць, я не ведаю, 4 кроплі, так. Ось у мяне сёння піпетка на 4 кроплі, піпецка. Мабыць, не дапамогуць, шчыра кажу, я заўсёды з вось такога характару псіхалагічнай разбалансіроўкі, як і ў Менску, як і ў Беларусі, спрабавала справіцца самастойна і шукаць нейкую такую забаву для сябе, можна сказаць, якая б мяне балансавала. Ну, то бок я не выкарыстоўваю нейкія лекі. Я яшчэ падчас, калі вучылася ў інстытуце, я памятаю, хтосьці з студэнтаў казаў, што неабходна піць там нейкія навапасіты, нейкія лекі, якія дапамагаюць супакоіцца перад экзаменамі. І я добра памятаю па банкаўскіх справах, гэта нават яшчэ не інстытут, а гэта коледж быў, ён нам параіў не выкарыстоўваць ні гліцын, ні іншыя нейкія прэпараты дзеля там тыпу стымуляцыі рознага характару мазгавой дзеяльнасці, таму што насамрэч яны прытупляюць і ён звяртаў увагу, што вы можаце паспрабаваць прыйсці на экзамен абсалютна адуплёныя, спакойныя, або там наадварот, вось такія расхвалёваныя. І, безумоўна, нам казалі лайфхакі, якія дапамагаюць экзамен здаваць лягчэй, асабліва калі ты вучыў, а я вучылася добра, я, дзейсна аддавалася, скажем так, працэсу навучання, я рабіла гэта дзеля сябе, не дзеля кагосьці, таму разумела, што толькі ад мяне залежыць, як якасна я буду карыстацца тым матэрыялам, якой мне надаюць выкладачы, і я сумленна вучылася і вучыла, гаворка таксама карэктна, піша Нрэлі-Ол. Вось, таму я для сябе падчас навучання вынесла такую галоўную, мабыць, рэч, калі ты ідзеш на любы экзамен, першае, што неабходна зрабіць, гэта супакоіцца. Як супакоіцца? Ты абмежаваны па часе, відавочна, ты не ведаеш, што ты выцягнеш, якой прыкол. Вось, таму я для сябе яшчэ, калі вучылася ў коледжы, распрацавала такую тэхналогію, якую я зараз выкарыстоўваю пры працы з дзецьмі, калі працую з дзеткамі. Бывае такое, што да мяне звяртаюцца па рознага характару там
камусьці матэматыка не заходзіць, неабходна паясніць. Я заўсёды кажу, калі вы ідзеце на любы экзамен жыццёвы, на любы, абсалютна любы, не пачынайце адразу працаваць з экзамена, умоўна кажучы. Я заўсёды, калі заходзіла ў кабінет, цягнула білет, я ніколі не адчыняла яго і не глядзела, якія пытанні ў ім або заданні. Я ніколі не адчыняла білет пры настаўніку, выкладачы або там дацэнты, хто заўгодна. Я толькі казала нумар, якой я выцягнула, і ішла, сідала і проста глядзела ў акно. Проста глядзела ў акно, разглядала, якое надвор'е, ці то снег, ці то дождж. І такім чынам я супакойвалася. Я ставіла мозг на месцы, гэта займала ў мяне прыблізна там 5 хвілінаў максімум, то бок я ніколі не сидзела там па паўгадзіны, я не марыла ні пра што. Вось, я супакойвала сябе. Гэта ж я раблю і зараз, то бок я ніколі не скачу на праблему, скажем так, адразу. Мне патрэбен час дзеля таго, каб супакоіцца, рацыянальна падысці да пытання і зразумець, што і як неабходна яго вырашаць именно ў гэтую хвіліну. То бок, што адбываецца, прыйсці ў сябе, што называецца. Таму для мяне вось гэты падыход, пачакай, абмяркуй, там падумай, супакойся і на халодны глузд ужо неяк пытанне гэта вырашае, таму што па-іншаму можна накасячыць вельмі моцна. Сябра, ніякіх карон. Цень коронаносца на 300 секунд. Там што нешта у вас там адбываецца спрэчкі, я гляджу. Вось, таму рацыянальна падыходзім да ўсяго, супакойваемся, думаем, што ды як, і не панікуем у любой сітуацыі. Гэта не ідзе на корысць нікому, шчыра кажу, таму што накасячыць у первыя 2 хвіліны праблемы, як нефіг. Вось, супакойваемся, адчыняем білет, глядзім, якой прыкалдэс прыйшоў, і, безумоўна, згадваем усё тое, што было закладзена ў галаву дагэтуль. Калі ў галаву дагэтуль нічога не было закладзена, я не спісвала ніколі, не спрабавала гэтага рабіць. Я заўсёды разлічвала выключна на свае магчымасці, і гэта час ад часу мяне ратавала, таму што бачылі, што я не выкарыстоўвала ніякія падручнікі, што ў мяне слова ў слова не спісана нічога такога лішняга, а я спрабую фармуляваць усё сваімі думкамі. Добра, што жартуеце, я рада, што вы жартуеце. Вось, таму для мяне вось гэты жыццёвы экзамен, ён таксама базуецца на выключна прыватных поглядах і прыватных пачуццях. То бок, я не стандартызірую сябе і не выкарыстоўваю лайфхакі, які выкарыстоўваць хтосьці іншый. То бок, для мяне ўся гэтая прэпаратная гісторыя, я далёка стаўлюся даволі такі асцярожна. Але вось зараз мы сутыкнуліся з тым, што без прэпарату аніяк, хаця я шчыра кажу, я ўжо забыла гэтую гісторыю, гэта гісторыя давешня. І зараз я правяду такую аналогію, сённяшні мой дзень, ён такой дзень медычны, і я распавяду вам трошку, пакуль я адпачываю і вы адпачываеце, мы пагутарым пра медыцыну, пра медычныя заклады, пра піпеткі, нанапіпеткі. Дзімка, вітаю. Дзімка, вітаю. Дзіма, у мяне там да цябе праханне адно будзе, таму што там дапамога твая патрэбна будзе. Потым пасля стрымчыку нагадай мне, калі ласка, што я да цябе звярталася. Медыцына. Давайте трошки распавяду пра беларускую медыцыну, каб можна было параўнаць. Гэта выключна мой досвед. Я не кажу за ўсю Адэсу. Я падкрэсліваю, што гэта не кранаецца агулам усіх медычных закладаў Беларусі, і гэта не кранаецца ўсіх медыкаў Беларусі, безумоўна. Як гэта не кранаецца ўсіх медыкаў Украіны, таму што я не магу на прыкладзе, там, у нашым выпадку, блізка 10 людзей, якія займаліся нашым пытанням, то бок я магу выключна карыстацца гэтым досведам. Що таке прывет? Правильно, прывет. Вітаем, правильно, Василько робіць за увагу. Глядзіце, Дан, гэта старшы мой сын, ён нарадзіўся цяжкі настолькі, што на другія сотні, калі ён нарадзіўся, мне прынеслі папер, па якім я
па якім мне прапанавалі ад яго адмовіцца, таму што ён быў вельмі цяжкі. У першыя сотні яго жыцця ў яго ўжо адмовіла сэрца, ён быў на апаратах, яго ў мяне забралі, таму што, напэўна, калі мама важыць вельмі мала і мама сама па сабе худзенькая, зразумела, што, мабыць, неабходна неяк па-іншаму вырашаць пытанне народзінаў дзіцёнка, таму што, ну, ёсць нейкія фізіялагічныя асаблівасці, якія маме, мабыць, першае дзіцё не дазваляюць паўнацэнна там неяк вынасіць і радзіць, ну, то бок, я лічу, што гэта фізіялагічныя асаблівасці мае, і мне самастойна ражаць нельга было. Але мае вось лекары, якія мяне вели, яны палічылі, што можна. Гэта ўсё вылілася ў тое, што былі вельмі складаныя роды, і праз сотні майго дзіцёнка ўжо забралі ў рэанімацыю. Ён правёў там доўгі час. Таксама мы сутыкнуліся з тым, што калі праз некалькі гадзінаў яго забралі ад мяне, уначы у яго быў моцны трэмар, я не магла яго пакарміць, і у яго, ну, ведаеце, былі такія, яго трусіла час ад часу, то бок і рукі, і ногі, у яго быў невялічкі трэмар. Я звяртала ўвагу медычнага персаналу на гэта, што яго трусіць, што калі я яго пеленаю, ён разгортваецца імгненна за рахунак таго, што яго так, ну, ён неспакойны. Вось, яны казалі, што гэта нармальна, першыя сотні, нічога страшнага ў гэтым няма, абсалютна. Гэта нармальны стан дзіцёнка, тому што ён толькі нарадзіўся, у яго стрэс, бла-бла-бла, карацей кажучы. Такой жа самы стрэс быў у другога майго хлопца, але з другім трошкі пазней распавяду, таму што купіравалі яму гэту ўсю гісторыю адразу, імгненна, таму што ўжо быў досвед старшага сына, скажам так. Вось, Дан нарадзіўся о 12 гадзіне дня, на наступны дзень, о 12, ну, блізка 12 гадзіны дня яго ўжо забралі ад мяне, таму што яго стан пагоршыўся настолькі, што ўжо неабходна было медычнае ўтручанне. Яго забралі, і мне сказалі, што, ну, так бывае, у яго цяжка з дыханнем, з подыхам, якой літарай пішацца па-ўкраінску гук-ы. Гук-ы пішацца як беларуская, не беларуская, у беларускай мове такой і няма. Яна ёсць у расейскай мове, таму калі я пішу, у мяне 3 раскладкі, гэта беларуская, украінская, ангельская, і каб мне нешта напісаць расейскай, напрыклад, да, ну, я не выкарыстоўваю проста расейскай мове, у мяне раскладкі яе няма. Я выкарыстоўваю беларуска-украінскую раскладку, тому што частка літараў знаходзіцца ў беларускай раскладкі, а частка літараў знаходзіцца ў украінскай раскладкі. Вось, павернемся да Дана. Дана забралі ў дзень праз сотні, не кормленага, тому што ён адмовіўся есці, і ўначы пакарміць яго таксама не маглі. Ён проста адмаўляўся. Ён аніяк, ён сціснуў зубы, губы, і ўсё, нарэшце ён проста не еў. Аніяк, абсалютна галоднае дзіцё. Зранку забралі на нейкія аналізы, зранку забралі на прышчэпкі, вось, і ўжо мне яго не павярнулі. Ну і што рабіла беларуская медыцына? Ціснуць на жывот матулі, калі яна ражае, напэўна, не патрэбна, таму што гэтым робяць горш. Лягаць на жывот таксама не патрэбна, таму што, ну, вы можаце нашкодзіць. Мне нашкодзілі, я сама была сіняя пасля родаў, сіні-фіолетавага колеру, літаральна ўсё цела было, як ведаеце, мяне пасля дубінак пакінулі, я была проста сіні-фіолетавага колеру. Дзіцёнак мой быў у лекароў, забралі, прыйшла лекарка, я ні халеры не зразумела, што яна мне сказала, адзінае, што я зразумела, што я дрэнная матуля, і дзіцё маё ў дрэнным стане. Вось, гэта ўсё, што я зразумела з яе пункту гледжання.
Я заўсёды задавалася пытаннем, як яшчэ учора здаровая мама можа нарадзіць ўжо сёння нездаровае дзіцё. То бок учора ўсё было добра, ты радзіў абсалютна здаровае дзіцё, а праз сотні адбываецца так, што прыходзіць лекар і кажа, навошта вам гэты овач, ён ніколі не будзе хадзіць, ён ніколі не будзе сядзець, у яго заўсёды будуць ісці соплі з носа і ўвогуле, ну, нахлера вам такое патрэбен, вам 21 год, вы маладая, радзіце сабе яшчэ. Ну, окей. Вось, 21 год, мама яшчэ такая невопытная, канешне, але пра адмовіцца пытанне не стаяла. Пытанне не ў гэтым. Рознае бывае і цяжкія складаныя роды, гэта ўсё зразумела, не ўсім шчасціць, мне не пашчасціла. Вось, пытанне не ў гэтым. З 12 гадзіны мне дурылі галаву, што яны выклікаюць, у Беларусі ёсць такая 7-я лікарня, шмат хто яе ведае, яна знаходзіцца ў цэнтры Менску. Гэта вядомая лікарня для цяжкіх дзетак. І вось літаральна з 12 гадзіны, калі мой дзіцёнак ужо знаходзіўся, ну, фактычна на апаратах, у яго крычалі апараты, у яго была прыпынка, прыпынялася і сардэчныя рытмы, і з падачай кісню былі праблемы, з дыханнем ужо былі праблемы. Вось ён на масцы быў ужо ў гэты час. Вось з 12 па 5 вечара мне выходзіла лекарка, крычала на мяне, што я дрэнная матуля, і казала, што яны вымушаны былі выклікаць рэанімацыю 7-й лікарні. Вось, рэанімацыя 7-й лікарні, з іх пункту гледжання, я не ўпэўнена, што яны так доўга ехалі, таму што я бачыла, як ляцелі гэтыя лекары з 7-й лікарні да гэтага дзіцёнку. З 12 до 5 вечара мне распавядалі пра тое, што выклікана рэанімацыя. Вось, а 5 гадзіне вечара, ведаеце, як у жахлівых амерыканскіх фільмах, калі ляціць кювез, ўздоўж кювеза ляцяць лекары з языком на плечах, што называецца, з купай усялякіх прыстасункаў дзеля рэанімацыі чалавека. Дык вось, у нашым выпадку па калідору з грохатам ляцеў кювез, беглі лекары ратаваць маё дзіцё з 12 до 5 вечара. Забіралі яго ўжо поўнасцю на апаратах, таму што сэрца ў яго спынялася неаднаразова, яго рэаніміравалі, у яго ўжо паставілі ШВЛ, гэта апарат вентыляцыі лёгкіх. То бок забіралі яго ўжо вельмі дрэнным стане. Прайшлі сотні. Паўдні мне дурылі галаву, што выклікана рэанімацыя. І гэта беларускія лікарні. Я ўпершыню распавядаю гэтыя гісторыі, і я раблю гэта публічна, каб, мабыць, камусьці стала не па сабе, мабыць, камусьці стане сорамна за такія адносіны да дзяцей. Мы гэта прайшлі шлях і забралі Дана. Я засталася ў палаце. Нас было 4 матулі і 5 дзетак, без майго 4 дзіцёнка, таму што у нас нарадзіліся блізняшкі, а матуля чакала 3-ю дзяўчынку, нарадзіўся Мішка і Глеб. Аленачка, калі ты мяне глядзіш, я ведаю, што тваім хлопцам зараз па 16 год, хутка ім споўніцца па 17 год, мы будзем вітаць гэта ўсё. Увесь гэты час мне талдычылі ў лікарні, што я ўпарола сваё дзіцё. Я не ведаю, як я магла яго ўпароць за гэты час, але сэнс не ў гэтым. Мне не надавалася ніякае лікаванне, хаця я сама была ў вельмі дрэнным стане. Мне занеслі інфекцыю. Я плакала нават ад болю ўначы, калі спала. Дзяўчаты, якія былі са мной, казалі: «Алена, ну ты не спыняешся нават калі спіш». Гэта была моя прыватная гісторыя, але каб паразумець усю боль, якую мы адчувалі ў той час, я магла пазваніць выключна на стацыянарны тэлефон, а ў 2005 годзе, я не памятаю чаму, але з мабільнага тэлефона я не магла патэлефанаваць у рэанімацыю і спытаць, ці ўсё добра з маім дзіцёнкам. Беларуская рэанімацыя
І гэта правільна, я лічу, каб бацькі не дурылі галаву, гэта літаральна фраза «ты прадстаўляешся, хто ты», называеш прозвішча свайго дзіцёнка, ну, прозвішча, імя, і чуеш у слухаўку толькі адну фразу. Стан стабільна цяжкі. Всё. Больш ніякіх падрабязнасцяў табе не даюць. Ты можаш пазваніць адзін раз на дзень, даведацца, які стан у дзіцёнка. І цягам тыдня, якой я знаходзілася сама адна ў бальніцы, я чула, і гэта была лепшая фраза, якую я магла пачуць, таму што стан такі, што ты ад кожнага тэлефоннага выкліку уходзіш пад зямлю і проста шчыра молішся, каб гэта не па тваю душу пазванілі, таму што пазваніць яны могуць толькі ў адным выпадку. І кожны тэлефон на пост, а пост, ну, даволі такі далёка быў, але чулі мы, што званіць тэлефон. І кожны заход лекара з прозвішчам тваім у палату, ну, я шчыра кажу, гэта адразу сэрцу ў пяткі, таму што ты, ну, ты ж разумееш, што ў любую хвіліну табе могуць прыйсці і сказаць, што ўсё. Дан нарадзіўся амаль 3 кілаграмы, 2,950, праз сотні ён важыў амаль 2 кілаграмы. То бок за першыя сотні ён страціў у вагі амаль кілаграм, траціну сваёй вагі. У рэанімацыю мяне пусцілі праз тыдзень. Стан быў стабільна цяжкі. І як я ненавідзела лекароў 5-й лікарні, я іх люта ненавідзела і ненавіжу зараз. Тыя лекары, якія былі ў 2005 годзе, па вас плачуць крымінальныя справы, шчыра кажу. Калі-небудзь адбудзецца так, што можна будзе праводзіць нейкія расследаванні, нейкія крымінальныя справы па іх працы падчас лукашыстаў, я лічу, што гэта неабходна падымаць, таму што статыстыка ў лікарні, у якой я лежала ў 7-й лікарні з дзіцёнкам, з 5-го роддому была большасць дзяцей. Такое было пачуццё, што 5-й роддом быў накіраваны на тое, каб калечыць дзяцей. Майго малога выцягвалі даволі такі доўга. Доўгі час. Мы лікаваліся некалькі год. Я не адмовілася ад яго, хаця я яшчэ раз кажу, мне прыносілі папер, казалі, ну навошта, ты ж маладая, паглядзі. Жах, што Хелен распавядае. Не, я проста хацела бы параўнаць вам, я б не распавядала гэтую гісторыю, каб мы не сутыкнуліся з вось гэтай беларускай медыцыны зараз. Таму што хваробы нашы не прайшлі, яны на некаторы час заціхлі, але, ну, як тут лекары кажуць, вы павінны разумець, што калі у вас ёсць нейкія хранічныя захворванні, яны таму і хранічныя, таму што яны нікуды не дзенуцца. Я ўжо, мабыць, распавядала гэтую гісторыю. Я калі прыехала першы раз у рэанімацыю да Дана, я яго не пазнала, таму што гэта быў маленькі камочак шчасця, абсалютна абмотаны правадамі. Ён гэтую гісторыю ведае, таму калі ён паглядзіць гэты стрым, я яму заўсёды кажу, ты вельмі ўдзячны дзіцёнак, вельмі ўдзячны. Таму што ты прайшоў такое і падзякаваў такім чынам, што любой бацька, якой бы з'яўляўся тваім бацькам або матуляю, як у маім выпадку, ніколі па жыцці не прапусціў думку, што цябе можна неяк пакараць або нейкую дрэнную рэч зрабіць. Вось тое, што ён выжыў, і не проста выжыў, ну, шчыра кажу, усім лекарам паказаў дулю, не дачакаецеся. Вы мяне ўпаролі, але я знайшоў сабе сілы не проста выжыць, а быць самым цудоўным чалавекам і дзіцёнкам для маёй матулі. Я калі прыехала ў рэанімацыю першы дзень, мяне, канешне, пусцілі, там стаялі сотні кувезаў. Я памятаю, што я проста ішла, і для мяне гэта быў жах, колькі дзетак маленечкіх на апаратах, у правадах, капельніцы ў галаве, у ножках, у ручках. У мяне таксама былі, гэта быў проста не дзіцёнак, а згустак, вось такой клубок капельніц. І мне не дазволілі яго крануцца, таму што ў яго быў тэмпературны рэжым выстаўлены асабіста, нельга было адчыняць кювез, і нельга было яшчэ яго адчыняць
амаль месяц, выключна падчас, калі дактары даставалі яго на дыягностыку, то мне дазвалялі, шчыра кажу, я не ведаю, ці гэта бяспечная інфармацыя, мяне медперсанал ужо калі нас, ну, умоўна нас паклалі разам, яго паклалі ў асабісты бокс, а я ляжала з матулямі у асабістай палаце, але мне дазвалялі заходзіць у боксы, дзе дзеткі ляжаць, гэта трошкі пазней ўжо было, і дазвалялі яго прывітаць, калі яго даставалі на працэдуры. То бок вось гэтая гісторыя, да, яна ў мяне запала ў душу, таму што нельга было прысутнічаць пры гэтым, але дзяўчаты бачылі, як я прагну таго, каб ён быў здаровы, яны разумелі, што акрамя матулі выцягнуць яго ніхто лепш за маму не зробіць тую справу цудоўную, таму яны мне дазвалялі рабіць нейкія рэчы, якія былі забаронены. Не, мне нельга было яго цягаць, але тую ж буську вклеіць або крануцца яго і сказаць, што я цябе вельмі люблю, можна было, да. Рэанімацыя. Вось гэта тым бацькам, якія страчаюць веру, што можа быць лепш, я даю вам параду. Паслухайце мяне вельмі уважліва. Якой бы цяжкі не быў дзіцёнак, а ў мяне дзіцёнак быў крытычна цяжкі. Мы балансавалі, мы кожную хвіліну балансавалі паміж спыненнем і неспыненнем. Я нізкі ўклон лекарам 7-й лікарні, якія душу аддалі, каб ён выжыў. Я бачыла, як яны працуюць, я бачыла іх вочы, я знала, што яны адчуваюць у гэты час. Я бачыла, што яны робяць для яго. І тут нізкі ўклон. Гэта анты-5-й роддом, безумоўна, таму што там дзетак ратуюць. Там дзейсна дзяцей ратуюць і выцягваюць з такога цяжкага стану, што проста неймаверна. Гэта анёлы. Гэта проста жывыя анёлы, якія кранаюцца дзетак і надаюць ім, што называецца, другое жыццё. Так вось, калі я прыйшла першы раз у рэанімацыю, відавочна, ну, слухайце, стрымаць гэтыя эмоцыі немагчыма. Ты, канешне, слёзы градам, усё ўнутры падае, таму што ты не разумееш, што такое. Што ты зрабіла такога, што ён у такім цяжкім стане. І вось дзейсна кажуць, я бы памянялася месцамі. Я хацела сама вось у гэты квес лягчэй, каб яго дасталі, і мы проста памяняліся з ім месцамі. Я уткнулася ў кювес і пачала плакаць. Я хацела, каб ён мяне адчуў, я побач, мама не кінула цябе, мама нікуды не пайшла, мама будзе заўсёды побач з табой. Я буду рабіць усё дзеля таго, каб ты адчуваў мяне, як я люблю цябе. Мабыць, гэта цябе уратуе. Я знаю, що в наших лікарнях, да, ми зараз до гэтага, я яшчэ раз кажу, я не кажу за всю Одесу. Я вам распавядаю вельмі прыватную сваю гісторыю. Мабыць, хтосьці калісьці зробіць вынік, і гэта таксама ўратуе, тому што я вельмі ведаю, ну, не шмат прыкладаў, але ў мяне ёсць некалькі прыкладаў, калі моя метода, яна дзейсна працавала. Я зараз проста распавяду, гэта таксама кранаецца вельмі псіхалогіі бацькоў, якія страчаюць веру, што можа быць лепш. Я пачала плакаць. Да мяне падышоў рэаніматолаг, якой займаўся маім дзіцёнкам. Вось, відавочна, што ў мяне ў галаве яшчэ жыла памяць, калі я стаяла пад дзвярыма яшчэ 5-го роддому, кабінета, дзе ратавалі маё дзіцё. Я памятаю тыя крыкі, я памятаю, як выключалі апараты, я памятаю, як запускалі яго сэрца. Ўсё гэта відавочна, яно жыве ў цябе. Ты адчуваеш гэтыя хвіліны жудасныя ўсім нутром проста. Ты літаральна пражываеш гэта зноўку і зноўку. Я і зараз 16 год прайшло, і я зноўку павяртаюся ў тыя хвіліны, калі я стаю пад дзвярыма, мне крычаць, што запускаем сэрца, і настала. Рэаніматолаг мне тады сказаў цудоўную фразу. Цудоўнейшую, якую я выкарыстоўваю зараз, і я ўсім сваім сябрам, якія апынуліся ў цяжкай сітуацыі, якія пачынаюць плакаць і жаліць сябе. Рэаніматолаг мне тады сказаў: перастаньце аплакваць таго, каго мы ратуем. То бок, прыбяры слёзы, што ты робіш? Мы яго ратуем, а ты прыйшла
і негативні емоції йому не даєш. Ти же мать, що називається. Не смей аддаваць яму дрэннай эмоцыі. Ты павінна да яго падыходзіць, гэта ўжо мая інтэрпрэтацыя пытання. Ён мне казаў, павінны быць толькі пазітыўныя эмоцыі. Ён вас адчувае як нікога. Так, вы не можаце яго крануцца. Хутчэй за ўсё ён вас не чуе. Але ён адчувае, што вы побач з ім. Безумоўна. І вось гэта адчувае, што вы побач з ім, ён яшчэ месяц быў у квезе, яго кармілі з трубкі, таму што нельга было фізічна яго пакарміць па-іншаму. Я прыходзіла, залівала яму паесці праз трубачку, яна была выведзена ў гартань і адразу ў шлунак. Мабыць, ён адчуваў, што матуля побач, таму што ён сыты адразу ставаў. Вось, і з гэтага моманту, што бы ні здарылася з маімі дзецьмі, я ніколі не дазваляю сабе плакаць. І я не дазваляю сабе плакаць у іх прысутнасці. Калі выпадкова яны бачаць, што я дзесьці там разравелася і паказваю нейкія дрэнныя эмоцыі, для іх гэта вось нешта з катэгорыі маме гэта не свойственна. Мама ж такая, заўсёды такая баявая, як мама можа плакаць. Гэта рэдка, і яны заўсёды, вось малодшы сын, калі я дзесьці там пачынаю трошкі так спрымаць, скажем так, зоўнішні свет неяк па-іншаму, вось у яго ёсць звычка, ён гатуе мне каву і бутэрброды. І ён так асцярожненька, вціхара мне так паставіць дзесьці, і вось, каб проста парадаваць, што называецца, вось табе твая любімая кава, і паеш што-небудзь, бо ты худзенькая, яны ўсё мяне спрабуюць накарміць. Таму мая першая парада бацькам, якія маюць цяжкіх дзетак. Іх стан залежыць выключна ад вас і ад вашага настрою. Калі вы скуліце і шукаеце ў іх хваробы, галоўнае, шукаеце ў іх хваробы, яны будуць пачуваць сябе дрэнна. Заўсёды. Таму што псіхаэмацыйны стан – гэта псіхаэмацыйны стан дзіцёнка. Калі мама усміхаецца, калі мама кожны раз кажа «я цябе люблю», «я цябе абожнюю», «ты самы класны», «ты самы шчыры». Я свайму сыну кажу «ты вельмі ўдзячны». Я ўдзячна табе за тое, што ты такой у мяне класны. Не проста тое, што мне там прагназавалі, вось гэтыя псеўдалекары. Не, ён іншы. Ён зусім не тое, што мне казалі будзе. Зусім іншы. Так, у нашым жыцці былі розныя лекары. Нам пашчасціла патрапіць да лекара. Быў такі доктар Шанько, ён займаўся дзецкай невралгіяй, адзіны прафесар у Беларусі, і нам пашчасціла да яго патрапіць. Фраза «не шукайце ў ім хваробы» належыць яму. Калі Дану выпісалі, каб вы разумелі, проста абсурднасць беларускага лекавання. Дану свайго часу, яму было годзіка 2, напэўна, якраз, напэўна, Сашко павінен быў вось-вось нарадзіцца, а ў Дана, я шчыра кажу, былі такія лекары, што я проста афігела з іх. Вось, я не кажу за ўсю медыцыну беларускую, але тое, што з намі адбывалася, гэта проста за мяжой здаровага глузду. Дык вось, мы патрапілі да лекара, я на свой сорам не памятаю, як яго завуць. Я памятаю прозвішча Шанько, таму што ў мяне ў даведкі стаіць прозвішча Шанько. І мы да яго прыйшлі, калі Дану выпісалі нейкія лекі, у складзе якіх прысутнічалі выцяжка з акульява плаўніка. Я не жартую, сябры. Я не жартую. Нам выпісалі выцяжку з акульява плаўніка, каб ён быў здаровы. Каб ён быў здаровы, я звярталася да масажыстаў, каб яны выправілі крывашею, таму што за рахунак таго, што ён ляжаў пастаянна ў квезе, на адным баку у яго адна мышца расцягнулася, а другая, наадварот, атрафіравалася. І ён, калі выпісвалі нас з лікарні, ён быў вось такой от галавой. Вось, і нам неабходна было вось гэтую мышцу расцягваць, а гэтую, наадварот, трошкі прыводзіць да справы, таму што, па-іншаму нельга ніяк. Відавочна, што яго перагарталі, але гэтага было недастатне. Дзіцёнак, якой знаходзіцца
пастаянна з матуляй, мама яго і так пакладзе, а мы ляжалі месяц у кювезе, у зачыненым боксе, і відавочна, што там, ну, скажем так, магчымасці былі абмежаваны, мякка кажучы. І вось мы з дапамогай, у мяне былі знаёмыя ў медычных закладах, відавочна, што мы да знаёмых звярталіся, падкрэсліваю, да знаёмых, якія нам дапамагалі. У нас быў свой масажыст, да якога мы звярталіся асабіста, таму што мы ведалі, што вось іменно гэты масажыст нам яго параілі, яна займаецца выключна малышамі і выпраўляе ў іх крывашею. Вось мы знайшлі такога лекара праз сваіх знаёмых. Потым пры сваіх знаёмых мы знайшлі лекара, якой займаецца, ён робіць у адным з цэнтраў энцефалаграму. Энцефалаграму нам неабходна было рабіць рэгулярна, тому што нам неабходна было глядзець, як сябе паводзяць сасуды галаўнога мозга, тому што нам пашкодзілі галаву. Вось, да, гэта мама так неуважліва глядзела за дзіцёнкам, што мама неяк в утробе пашкодзіла яму галаву. Ну, гэта асабістая гісторыя. Вось. І мы знайшлі такога лекара, рабілі энцефалаграму дзіцёнку. Потым мы знайшлі лекароў, вось доктар Шанько, якой займаўся псіханевралгіяй дзіцячай. Гэта адзіны быў не псіханевролаг, а невролаг па Беларусі. Мы да яго звярнуліся, і ён мне тады сказаў, хопіць шукаць у ім хваробы. Ён абсалютна адэкватны і нармальны дзіцёнак. І вось мы адмовіліся купляць выцяжку акуліва палаўніка і паздымалі прэпараты. Свайго часу дан быў на прэпараце, ён называецца Наафен. Гэта цяжкі прэпарат, для нас вельмі складаны. Першыя, падаецца, 3 месяцы жыцця ён быў на гэтым прэпараце. Але чамусьці наша невролаг, якая яго вела, яна не ведала, што з прэпарата неабходна паступова здымаць. Яна чамусьці палічыла, што прэпарат проста можна прыбраць адначасова, аднаімгненна. А гэтага рабіць не проста катэгарычна нельга было. Неабходна было распрацаваць яму план, па якому ён бы здымаўся з прэпарата, таму што да прэпарата ёсць звыканне, і ну, скажем так, ён рэцэптурна у нас быў па грамах. Вітаю, даражэнькі, вітаю. Тацяна Ламейка, вітаю. Вось, наша невролаг стацыянарная, якая яго вяла, яна чамусьці не ведала, што гэта цяжкі прэпарат, і з гэтага прэпарата цяжка здымаць дзіцёнка. І мы звярнуліся да платнага невролага, якая сказала, вы што, ашалелі здымаць вось так дзіцё, якое 3 месяца фактычна да наркаты звыкала. Ну, там не наркота была, а вось стэроіды. Вось гэтая фігня. І лекарка, просто мы звярнуліся, кажам, у нас дзіцё, яно крычыць і плача пастаянна. Вось 24 гадзіны, як снялі прэпарат, дзіцё плача і крычыць, ён араў. А яму нельга было араць. Таму што, пакольку у яго быў сударажны сіндром, у нас быў тэмпературны пырог, яму патрэбна было пачынаць збіваць тэмпературу 37,5, таму што мышачныя спазмы пачынаюцца 38, і гэта паверненне судараг. І яму нельга было нерваваць, таму што гэта таксама магло прывесці да павернення сіндрома ў яго выпадку. Каб гэта все выключыць, відавочна, мы рабілі ўсе парады невролагаў, каб не выклікаць у ім вось гэта беспакойства. А дзеткі маленькія, ну, звычайна, дзеткі маленькія ўсе могуць быць беспакойныя. Пакольку дан у нас быў на прэпаратах, ён быў адносна спакойны, то бок ён спаў. Ён амаль пастаянна спаў. І тут прыйшоў час гэтай прэпараты здымаць, і нам проста перасталі іх выпісваць. Нам прыбралі Наафен, просто вось мы прыйшлі на прыём чарговы раз, яна паглядзела, што ён сябе пачувае добра, і проста не выпісала нам, скажем так, умоўна кажучы, на наступную дозу рэцэпт. Пакольку ён выключна рэцэптурна прадаваўся, канешне, я яго набыць не змагла, і мы сутыкнуліся з тым, што дзіцё проста арёт так, што там сцены трасіліся. Мы звярнуліся да платнага невролага, якая сказала, вы што, неразумныя? Вам неабходна было яшчэ месяц, як мінімум,
яго здымаць з гэтага прэпарату, таму што ён звычку выклікае. Халера такая. Мы ляцім да вось гэтай невролага, якая нам не зняла своечасова, неправільна зняла прэпарат. Выбілі гэты прэпарат яшчэ на некаторы тэрмін, вывелі з вось гэтай прэпаратнай залежнасці малога і сутыкнуліся з акульем плаўніком. Ну, праўда, вось гэтыя 1,5 гады мы слухалі парады іншых лекароў. Я шчыра кажу, я не, пакольку дзіцё прыпісана да паліклінікі, у нас няма магчымасці выбіраць паліклініку. Ты ў любым выпадку прыпісаны да раённай паліклінікі. То бок, калі ты хочаш змяніць лекара, у цябе ніфіга не атрымаецца, толькі праз заведуючую аддзяленнем, праз скандалы ты можаш гэта зрабіць. Хелен Мінская робіць грамадства Украіны, напавяртайцеся на... Не, я знаходжуся ў грамадстве Рэспублікі Беларусь, і грамадзянства я мяняць не планую. Вось, я да чаго кажу? Гэта будзе стрым карысны беларусам, якім я спрабую данесці, як яно павінна працаваць, таму што яны зараз чуюць тое, што яны праходзяць штодня. Вы ведаеце, што я не адчыняю нікому Амерыку. Я не кажу, што ў нас дрэнныя лекары. Я кажу пра тое, што наша сістэма выбудавана так, што нават калі лекары могуць дапамагчы і хочуць дапамагчы, ім рабіць гэта вельмі складана. У 2 годзіка доктар Шанько напісаў нам, што дзіцёнку патрэбен лагапед. І гэта ўсё лекаванне, якое патрэбна вось гэтаму асабістаму дзіцёнку. Безумоўна, мы працягвалі рабіць энцефалаграмы, мы сачылі за яго станам, мы пілі лекі, якія нам прызначаў лекар платны, а не бескаштоўны. Бескаштоўны нам выпісваў лаванду за $50, пакецік нейкі, якое неабходна было пакласці каля яго галавы, каб ён ёй дыхаў парамі гэтай лаванды. Вось, у гэты час мы пілі іншага характару лекі. У 3 гады, не ў 3, 2 гады. 2 гады дану у дзіцёнка пачынаецца сып. Сып для нас гэта звычайная справа была, таму што дан дыятэзнік вельмі моцны, пакольку ён быў на цяжкіх прэпаратах, фактычна ўсё сваё жыццё, з першага дня свайго жыцця ён быў на прэпаратах. Безумоўна, імунную сістэму ўбілі ў нуль, проста ў нуль. У нас былі праблемы імунадэфіцыту, у нас былі праблемы віруснага характару пастаянна, у нас быў бясконцы дыятэз. Каб вы разумелі, дыятэз у Беларусі гэта не хвароба. Гэта нармальны стан любога дзіцёнка. То бок, калі ў дзіцёнка дыятэз, гэта нармальна. Я прачыню зараз завесу, ва ўкраіне гэта ненармальна. Калі ў дзіцёнка ёсць алергічныя нейкія рэакцыі, гэта ненармальна. Гэта хвароба. У Беларусі дыятэз гэта нармальны стан любога дзіцёнка. І вось мы чарговы раз сутыкаемся з тым, што ў нас дыятэз. Безумоўна, пакольку у яго быў дыятэз на ўсё абсалютна, на цукеркі, на шакалад, на ўсё, проста літаральна наўпрост дзіцё не еў нічога. Мы маглі даваць яму выключна нейкія кашы, пустую бульбу, то бок у нас была вельмі такая, скажем, сямейная дыета, вельмі моцная, тому што у нас і па сёння ходзіць меркаванне, калі дан на дыеце ўся сям'я. То бок мы яго не правакуем на нейкія такія харчавыя, скажем так, нюансы, якія, просто разумееце, калі старшы не можа, а малодшы есць марожанае, то гэта, напэўна, не зусім правільна, тому што ён жа не можа сабе гэтага дазволіць, а тут такая правакацыя. Таму у нас, калі на дыеце, у нас на дыеце ўся сям'я сядзіць. І сып, звычайны сып, як заўсёды я пачынаю яго лекаваць ад алергічнай рэакцыі, ад дыятэзу. Зноўку мы там сідаем умоўна на пустую кашу на вадзе, ніякага малака, кефіра, тварагоў, сыроў, нічога, увогуле нічога нельга. Але яму стае горш. Прыходзіць лекарка, крычыць на мяне, што я яго гадую чымсьці не тым. Тыдзень я давала яму не тыя прэпараты, таму што яму паставілі, дыягнаставалі не тое. І была класная сітуацыя. Ідзе, якраз была
грыповая ўся гэтая гісторыя, ідзе эпідэмія грыпу ў Беларусі. Усе лікарні на каранціне грыпозным. Гэта 2007 год. Я цяжарная, у мяне цяжарнасць 26 недзель падаецца была. То бок, ну, што называецца, яшчэ нельга, то бок, ну, я насіла другое дзіцё. І Дан хварэе, вось так хварэе, цяжка хварэе, тэмпература пад 40, горла ніякое, у вухах атыт, дзіцё поўнасцю высыпана, і ён быў высыпаны так, што ў яго лопалі сасуды нават на вухах. Ён быў крывава-чырвонага колеру ўвесь. На ім не было жывога месца. А лекарка прыходзіла і казала: чым вы яго нагадавалі такім? Яму ўсё горш і горш, тэмпература не збіваецца, сып не праходзіць. Яму пачынаюць калоць антыбіётыкі, і яго стан пагаршаецца значна, літаральна за дзень. Тэмпература не збіваецца, я выклікаю хуткую. Прыязджае хутка і кажа: дык у вас не дыятэз, у вас монануклеоз. Мы такія: what? Вось толькі монануклеозам мы і не хварэлі. Што гэта такое? З чым гэта едзяць? А мне кажуць: мама, а вы цяжарная, а вы ведаеце, што калі вы захварэеце, у вас ваш дзіцё захварэе, ён проста не вытрымае гэтага, і, ну, вы загубіце дзіця, якое яшчэ вы носіце. Яно яшчэ не нарадзілася, але яно ўжо захварэла, і вы яго ўжо страцілі. Таму што вы захварэлі на монануклеоз. Нас звычайна вязуць у інфекцыйную лікарню, пакольку мне нельга, пакольку бушуе грып, і гэта монануклеоз, мне нельга ўвогуле знаходзіцца з Данам побач, у клініку лягае моя матуля. Вось так мы тыдзень дыягнаставалі, што ты жрёш, называецца, чым вы яго нагадавалі. Вось такая у нас была лекарка. Гэта, я яшчэ раз скажу, гэта беларуская медыцына, гэта алярм поўнасцю. Яго вылікавалі. Сашко нарадзіўся цудоўным хлопчыкам. Але Дан, вось на фоне ўсіх тых хваробаў, якія былі, дыятэз для нас гэта стала звычайнай справай. Проста. Вось для нас дыятэз гэта не хвароба, дзейсна, гэта стан яго цела. Ён вось такі. Ён заўсёды хварэе на дыятэз. І хварэў ён літаральна да 11-12 год. Вось проста. Дзіцёнку нельга нічога было. Я памятаю, мы над ім і жартавалі, таму што калі хтосьці выпадкова прыносіў нейкія прысмакі дадому, ён вціхара краў і складаў пад падушку. Ён хацеў нешта смачнага, але яму было нельга, і ён краў. А потым мы аддзіралі яго ад простыні. Вось зараз ён мне кажа: мама, ты памятаеш, як мы здымалі ад мяне простынь? Таму што ён вціхара з'есці нешта, зефірыну ў шакаладзе, ўсё, зефір у шакаладзе, гэта мы тыдзень лікуемся ад алергіі. І, звычайна, ён прыліпаў да ложака, таму што да яго проста простынь яна прыліпала, таму што, ну, ўсё. Ён сачыцца ўвесь, у яго былі страшэнныя, гэта была страшэнная скура, якая трэскалася, і сукравіца шла, літаральна лілася з яго. Гэта была жудасная карціна маслам, нам выпісывалі рознага характару прэпараты. Безумоўна, мы яго лікавалі, мы яго мазалі, чым толькі можна. Але, шчыра кажу, эфект ад таго, што мы рабілі, ён быў проста мінімальны. Ну, до 12 год дзіцё хварэла. Я яму яшчэ хадзіла, смяяла, сказала: Дан, ты будзеш здаровы, калі неабходна будзе ісці ў армію. В школе у нас была праблема, таму што пакольку Дан на дыеце, яму нельга было есці агульную ежу з усіма дзеткамі, таму што сасіскі крашаныя нельга было есці, там красіцелі, яго высыпала. Котлеты там, мабыць, нешта яшчэ дадаюць, яйкі, мабыць, нейкія спецыі, прыправы. Любая прыправа, калі яна каляровая, там, напрыклад, папрыка тая ж самая, яму нельга, яго высыпае. То бок у яго было вельмі моцнае абмежаванне па харчаванню. І ў нас, пакольку школы гэта забавязанне харчавання аплачваць, у нас заўсёды былі траблы з школы, мы спрачаліся, таму што я не магла паясніць, што ў Дана жэстачайшая, як модна ў Беларусі казаць, дыета. Яму нічога нельзя ўвогуле, вось ад слова зусім.
Ён вось такі спецыфічны, яму есці увогуле нічога нельзя. Мы рабілі яму котлеткі на пару, каб яго не высыпала, таму што мне не шкада было нейкіх там асабістых прадуктаў, мне шкада яго была, калі у яго пачыналіся прыступы вось гэтых атыпічнага дэрматыту, калі дзіцё просто ўвесь сачыўся, увесь. У яго трэскаліся губы, у яго была просто, у яго былі такія жудасныя праблемы з скурай, што ну просто боль. У 6 год у яго дыягнаставалі таксама артрит. Ён не мог хадзіць. Я ў прамым сэнсе слова насіла яго ў туалет, таму што ў 6 год дзіцёнка пачаліся праблемы з суставамі. Карацей, я да чаго? Бо мы там, я ўжо час 10 распавядаю гэтую гісторыю, гадзіны 10, прабачце. Але вось, ну, мне гэта так баліць, мы ніколі не абмяркоўвалі, але той ад, якой мы прайшлі з старшым дзіцёнкам, я вам шчыра кажу, не дай Божа ні аднаму бацьку прайсці. Але знайдзіце ў сабе сілы і цягніце гэтае дзіцё колькі можаце. Не вядзіцеся на паваду лекароў, якія выпісваюць вам абсалютна бязглуздыя лекі, якія не дапамагаюць, а толькі шкодзяць. Мы гэты этап таксама прайшлі. Нам, я яшчэ раз скажу, нам пашчасціла праз 10-е рукі, ведаючы нашу праблему, ведаючы, што і сударагі, і атыпічны дэрматыт, і пашкоджаная імунная сістэма, і нейралгія. У нас было ўсё, поўная савакупнасць усіх хваробаў, якія сутыкнуліся і сустрэліся ў адным дзіцёнку. Нам раілі лепшых дактароў у Беларусі. Яны былі ўсе платныя, гэта не было бескаштоўна, але ў той жа час я шчыра ім дзякую за тое, што яны з павагай адносіліся. Там, калі краналася дыеты, мы не атрымлівалі спісы, чаго нельга. Таму што звычайныя дактары стацыянарныя, яны даюць, што нельга есці. Дык вось у нас быў асабісты такой спіс, што нам можна есці. Ён складаўся літаральна з там 5-7 пунктаў было таго, што можна, і вось мы ім карысталіся, што нам можна есці. Усё астатняе выключалася з рацыёну. Мы хварэлі да 12 год. Хварэлі, да, вельмі моцна хварэлі. І нашы лекары, астатнюю энцефалаграму мы рабілі, астатняя энцефалаграма ў яго была, падаецца, ў 11 год, таму што ў яго пачаўся прыступ чарговы, ён пачаў задыхацца, і мы выклікалі хуткую, яму зрабілі ін'екцыі, і на наступны дзень я сазванілася з нашым лекарам, хто займаецца яго галавой, таму што прыступы зазвычай звязаны былі з нервнай сістэмай яго. І мы паехалі рабіць энцефалаграму, 11 год. Мы зрабілі яе, яна была класная. Мне сказалі, не, гэта вось зараз гэта не яго нервная сістэма. Гэта нешта іншае, што выклікала, магчыма, гэта пераходны пачынаецца ўзрост, і прыступы павінны скончыцца. Прыступаў не павінна ўжо быць. То бок гэта вось астатнія такія, што называецца, заходы яго арганізму, то бок энцефалаграма паказвае, што з сасудамі ўсё добра. То бок ён выраўняўся, ён выздараўлівае. І мяне тады мы паразмаўлялі з псіхолагам, ён з ім таксама паразмаўляў. У нас былі праблемы з школай, я хадзіла, сварылася, гэта асабістая наша гісторыя пра школы, гэта будзе асабістае відэа, тому што там таксама ні дня без прыколу. Дану пашчасціла вельмі з класным кіраўніком, я проста гэтай дзяўчынкі гатова помнік паставіць. Канешне, пры жыцці не помнік, але Анастасія Віктараўна, калі выпадкова пабачыце мяне, пачуеце, я абожнюю вас, вы тое лепшае, што можна было даць дзецям. Што я не магу сказаць пра астатніх нашых настаўнікаў. Дык вось, 11 год яму зрабілі энцефалаграму, сказалі, што не, гэта ў яго пайшоў пераходны перыяд, ён становіцца дарослым, і хутчэй за ўсё у яго усе гадасці, якія былі цягам гэтых 11-12 год. Просто чаму я кажу 11-12, у мяне Дан нарадзіўся пры канцы квітень, красавік беларускай, квітень украінскай, то бок ён такой пераходны дзесьці пасярэдзіне. Вось 11-12 год, энцефалаграма паказвае, што ён здаровы абсалютна. І тады яшчэ здзіваваныя былі, што у яго энцефалаграма нарэшце здаровага абсалютна чалавека. Упершыню так класна ён сябе адчувае. Пагаварыў з ім псіхолог, сказаў, што гэта ўсё на фоне хэйту ў школе, што неабходна паразмаўляць у школе з некаторымі.
людзьмі, а дан ён ніколі не жаліўся на мяне. Ён не жаліўся і ён увогуле не распавядаў, што ў яго адбываецца. Насамрэч у яго ў школе быў поўны алярм. Яго хэйцілі, яго душылі тым, што ён дрэнна вучыцца. Ён дрэнна вучыўся, мне было пофігу, таму што я казала заўсёды, што мне не пофігу на адукацыю, мне не патрэбна такая адукацыя ў такім выглядзе. Калі неабходна на дзіцё араць, а яшчэ горш біць яго за тое, што ён не разумее нейкіх рэчаў, ну, мне заўсёды падавалася, што гэта пытанне сістэмы адукацыі. Калі вы, не можаце данесці да дзіцяці элементарную думку, гэта праблема не дзіцяці. І я тады сказала, я прыйшла ў школу і сказала, мне не патрэбен Эйнштэйн у труне з чырвоным дыпломам, няхай ён будзе двоечнікам, але жывым. Мяне амаль пачулі, хэйту стала менш, і дан, пачынаючы з 12 год, вось яму толькі-толькі стукнула 12 год, і яго стан рэзка, вельмі рэзка, літаральна ў адзін дзень палепшыўся. Мы забылі, што такое прыступы, мы забылі, што такое дыатэз, мы забылі, што такое алергіі. Мы ўвогуле забылі, што ён калісьці хварэў. Вось усе тыя гадасці, радасці, якія былі дагэтуль, мы пра іх проста забылі. У нас былі цудоўныя аналізы. Гэта дзіцё, якому можна было лецець у космас. Мне падаецца, нават дазволілі займацца спортам, таму што дагэтуль нашы неўролагі, хто з ім працаваў, не дазвалялі. Асабіста модна было займацца каратэ. Мне сказалі, каратэ гэта тое, што пакладзе яго ў ложак і няхай ён не будзе каратыстам, проста ходзіць на сваіх дваіх. І да чаго я веду? Гэта, мабыць, і неважлівая гісторыя, таму што мы пражылі яе 4 гады таму і забылі, шчыра кажу, я ўжо забыла, што такое можа з ім быць. Мы проста выкрэслілі свайго жыцця хваробы. Нават элементарна, ні ангіны, ніякія там ОРВІ, нічога не было. Ён не хварэў на прастуду нават. Усе гэтыя 4 гады ён быў абсалютна здаровым дзіцёнкам. Тут адбываецца вельмі такая, я кажу, неспадзяваная рэч. У яго падымаецца тэмпература зашкальвае за 39, яго пачынаецца сыпь. Прычым за дзень яго стан пагоршыўся з проста нейкіх кропачак, там крапкава яго пачалася сыпь. У чацвер ён прыйшоў, паказаў мне, што ў яго 3 крапачкі на руцэ, ён кажа, што мне рабіць? Я кажу, дзесьці цябе ж нешта пракусіла, просто там, не звяртай увагі. Я шчыра кажу, я, мабыць, сама вінавата ў тым, што я страціла вось гэтую адказнасць за яго, да, што любая кропачка на яго целе гэта адзнака таго, што ў яго пачынаецца прыступ. Вось, ён прыйшоў, паказаў, што ёсць адзнакі. Я кажу, нешта, мабыць, алергія на сінтэтыку пашла, там змяні вопратку, да, зіма, мы ходзім апранутыя, там, больш цёплыя рэчы выкарыстоўваем, плюс недахоп вітаміну D, няма сонейка, мабыць, алергічная нейкая рэакцыя пайшла. І вось за сотні мы з стану 3 кропачак на руцэ перайшлі ў стан коркі з сукравіцай, тэмпературай, рвотай відавочна. Тэмпература для нас, я казала, у яго тэмпературны парог 37,5. Пасля 37,5 у яго пачынаюцца сударагі мышачныя. Вось, і я пазваніла в украінскую лікарню, кажу, у нас вось такая сітуацыя. Мне патрэбна кансультацыя. Каб вы разумелі, адразу, вось проста там па 103, цябе пытаюць, вам патрэбна кансультацыя, або вы выклікаеце хуткую на дом. Я палічыла, што мне пакуль патрэбна кансультацыя, таму што я збольшага разумею, што такое адбылося, у чым справа. І мне неабходна было параіцца, якія прэпараты я магу яму даваць зараз. То бок, я не ў Беларусі. У Беларусі я ведала, што неабходна супрасцін або фенкэрол, да? То бок нейкія такія лекі. Я пачала даваць яму супрасцін, але супрасцін нічога не было. Не дапамог, хаця, па ідэі супрасцін, ён зазвычай нам заходзіў адразу. То бок, гэта той прэпарат, якой ён не лікаваў адразу, але ён аддаваў адзнаку таго, што стан палепшыўся, хаця б ён здымаў
вось гэту крывавую корку, якая сачыцца сукравіца. Ну, я кажу, у Дана такой стан, што ён прыліпае да простыні, і мы яго зранку мусім несці у ванную дзеля таго, каб трошкі размачыць гэта ўсё, вось гэты гной, якой сачыцца, і атадраць, літаральна атадраць гэтую простынь. Мы гэта праходзілі ў дзяцінстве тут. Тут пачаліся адзнакі вось таго ўсяго. Я пазваніла ў кансультацыю, кажу, у нас вось такая сітуацыя, ён схільны да алергіяў, то бок у яго бывае дыятэз, але мы не сутыкаліся з ім ужо 4 гады, літаральна 4 гады мы забылі, што такое алергія ў яго выпадку. І мне параілі выклікаць хуткую. Мне параілі выклікаць хуткую, каб хутка дыягнаставалі першапачаткова, што адбылося, ці ёсць у яго адзнакі нейкія атруцення, тому што, хутчэй за ўсё, ён нешта не то з'еў, выпіў, што выклікала ў яго такую рэакцыю. І яшчэ падчас, калі хуткая я званіла ў кансультацыю, яны яму дыягнаставалі энтэравірусную інфекцыю. Сказалі, што хутчэй за ўсё дзесьці ён або крануўся. Яна перадаецца паветрана-капельным вось гэтым кропельным пуцём, шляхам, да? І ён дзесьці мог не дамыць яблыка, тому што, ну, звычайна, канешне, мы зараз купляем шмат фруктаў, тому што зіма, і рознага характару, мандарыны, яблыкі, там, грушы, гранат. Астатняга часу мы падселі вельмі моцна на хурму. Вось, і дзесьці, напэўна, ён не дамыў, і ён схапіў энтэравірусную інфекцыю, якая выклікала ў яго аскладненне. І я была здзівована, таму што я падкрэслю, у Беларусі нас ніколі з дыятэзам не забіралі, там, тым больш у хуткай, у лікарню. Нам прыязджалі, раілі нейкія мазі да пабачэння. Ну, і таблеткі зазвычай, гэта супрасцін, фенкарол, там, кетацифен які-небудзь, кетацифен, падаецца, да. Ён не дапамагаў, мы часцей выкарыстоўваем супрасцін і фенкарол. А тут мне параілі выклікаць хуткую, каб дыягнаставалі, зрабілі пробы, зрабілі дыягностыку поўнасцю яго. Я хацела бы звярнуць увагу, што было 11 вечара, таму што ў яго адчынілася рвота, і тэмпература ўжо была, ну, для нас украй крытычная. Я сказала, што хутчэй за ўсё могуць пачацца судорагі, што нам патрэбна, ну, у яго выпадку гэта рэанімацыя. Вось, кансультацыя. Нас пераключылі на хуткую. Там у хуткай увогуле не спыталі нават, там ніякіх парадаў не было. Яны спыталі толькі тэмпературу, якія ў яго адзнакі. Я сказала, што мы толькі што размаўлялі з кансультацыяй, нам параілі выклікаць хуткую дапамогу. І хуткая прыехала праз 10 хвілінаў, напэўна. Я нават не паспела там, умоўна кажучы, дапрыбіраць у калідоры то, што я там, ну, рэчы нейкія раскіданы, шалікі, там, шапкі, каб проста гэта паскладаць, каб яно выглядала больш-менш натуральна. Хуткая прыехала, і яго першае, што сказалі, чаму я здзівована была, чаму я не дала яму жарапаніжаючыя ніякія прэпараты. У Беларусі, пакуль не прыехала хуткая, нельга даваць прэпараты. Мне тут гэта в укор паставілі, чаму вы не збілі дзіцяці тэмпературу. Я дала яму адразу прэпараты, якія паніжаюць тэмпературу, відавочна, канешне, тому што я кажу, у нас у гэтым пытанні мы з тэмпературай ніколі не жартуем, тому што яна можа давесці нас да вельмі дрэнных рэчаў. У мяне тут нічога няма, ні масак, нічога, абсалютна. Маскі кіслародныя маю на ўвазе, тому што яму падчас прыступаў яму цяжка дыхаць, і як неўролагі кажуць, падчас сударажных прыступаў кісларод не пападае ў мозг, і пачынаецца, чым дрэнныя прыступы судараг, тым, што гінуць клецінкі галаўнога мозгу, і яны потым не восстанавліваюцца. Чаму сударажнікі часцей за ўсё яны з нейкімі адхіленнямі роўна за гэтай сітуацыі, таму што ў іх пачынаецца кіслароднае галаданне. Вось, і тут мне лекары зазначылі ў хуткай, што калі вы ведаеце, што у вас вось, ну,
тэмпературны парог 37,5 не трэба чакаць, калі прыедзе хутка і зробіць уколы, якія панізяць тэмпературу. Паніжайце самастойна, то бок не рызыкуйце, гэта здароўе вашых дзіцяці. Вось гэта была адзін з тых першых элементаў, якія я зазначыла. Дасканала проста правялі дыягностыку. Палову з іх блогераў, на жаль, альбо ёлапні, альбо наконт моўных. Прабачце, я вас трошки вас загубіла, я падглядваю час ад часу, вы паміж сабой размаўляеце. Я таксама размаўляю з вамі, бачыце, я займаюся добрай справай, проста у параўнанні таго, што адбываецца. Дыягностыку зрабілі і, ну так, у нас пытанне не стаяла не ехаць. Яшчэ, калі мы выклікалі хутку, мне сказалі, зберыце, калі ласка, рэчы, усе неабходныя, каб, ну, ён паехаў, ён едзе ў лікарню. Гэта сказалі падчас кансультацыі, калі я звярталася да іх. Зрабілі дыягностыку поўнасцю ўсё. Дома яму нічога не калолі. Мы толькі далі прэпараты, якія збіваюць тэмпературу, і яго забіралі з тэмпературы 38,5. І яго павезлі в інфекцыйную лікарню. Ужо в інфекцыйнай лікарні ноч, гэта з суботы на нядзелю. Да, у нас не стаяла пытанне ехаць дадому. То бок, ну, мы ўжо калі паехалі, мы паехалі, што называецца, класціся ў лікарню, тому што тут і хуткая, і кансультацыя хуткай, і тыя, хто прыехалі, дзяўчаткі, цудоўныя абсалютна, там яны дасканала пераглядзелі яго, яны пацвердзілі энтэравірусную інфекцыю з стафілакокавай інфекцыяй, там у яго аскладнення, скажем так, былі яшчэ стафілакок, магчыма, паставілі пад пытанне, што яшчэ пагоршыла стан стафілакокавай інфекцыі, што гэта ўсё настолькі хутка адбылося. Яго забралі і, да, яго паклалі ў лікарню. Яго паклалі у асабісты бокс. Гэта асобны бокс быў з усім неабходным. Ну, я разумею, гэта інфекцыйная лікарня, я такія бачыла ў Беларусі, але я хацела бы зазначыць вельмі важлівую тэму. Я шмат чула проста, што украінскія сябры мае казалі, што ты не спадзявайся, што тут будзе так, як у Менску. Тут будзе зусім па-іншаму. Што тут лекары, яны, ну, не такія, як у Менску, да? То бок ты жила ў сталіцы, ты там у маленькай Беларусі, у вас там фінансаванне лепшае, у вас медыцына лепшая. Тут бяруць узяткі, тут бяруць грошы за лекаванне, ўсё рэшта. Я яшчэ раз падкрэсліваю, я не кажу за ўсю Адэсу. Але я не памятаю, каб да нас прыходзіў алерголаг у Беларусі. Нягледзячы на тое, што Дан хварэў відавочна нейкім скураным захворваннем, у яго быў выключны дэрматолаг. Алерголагі мы алергапробы рабілі у асабістым рэжыме, што называецца. Я не памятаю, каб нас да алерголага накіроўвалі адзін раз толькі. Калі Дан быў маленькі, мы толькі адзін раз давалі пробы, і пробы паказалі, што ў яго алергія на ўсё. Вось проста. Яму дыхаць паветрам нельга было. Ён проста, ён хварэў усіма. Вось, і тут алерголагі былі адразу. Яму зрабілі усе неабходныя там аналізы, ўсё. Дыягнаставалі, што з ім, стафілакок прыбралі, паставілі энтэравірусную інфекцыю і паставілі, о боже, як гэта, хоць я забыла, зараз згадаю, скажу, што вось, яго пачалі лікаваць адразу у выходныя, і напэўна, ўжо ў панядзелак яму стала лепш. Настолькі лепш,
што ён мне сказаў: "Прывязі мне нейкае печыва". Я кажу: "Ты абалдзел, тебе нельга есці печыва, ты што? Ты хочаш, каб я цябе ўхандохала?" Ён мне кажа: "Мне лепш, нашмат лепш, прывязі мне печыва. Я хачу печыва і піцу". Я кажу: "З піцай забудзь, а вось печыва я паехала для дыябетыкаў, ёсць такое спецыяльнае печыва". Я прыехала в панядзелак да яго, і я афігела, таму што ў яго знялі вось гэтую макрату. Каб вы разумелі, макрату мы не маглі зняць доўгі час. І па тыдню, і па 2 ён мог сачыцца проста. Мы не маглі зняць вось гэтую інтаксікацыю ў яго целе. Я не ведаю, што лекары яму давалі, но я потым ужо глядзела, якія прэпараты яму лекі давалі. Знялі літаральна вось гэтую макрату за дзень. То бок мы выклікалі хуткую з суботы на нядзелю ўначы. У панядзелак у яго ўжо нічога не сачылася. Да, у яго быў цяжкі стан, у яго яшчэ была тэмпература, у яго яшчэ былі экзэмы, ярка выражаная корка, ну, гэта ўсё патрэсканае відавочна, у яго патрэскаліся губы, але не было вось гэтай сукравіцы. Ён не прыліпаў да прастыні, таму што першае, на што я звяртаю увагу, яго стан, ну, як бы гэта банальна не гучала, ён увесь на ложаку. Вось наколькі яму дрэнна, я магла бачыць у Менску па стану яго ложака. Наколькі ўсё крытычна цячэ шмат. Калі шмат гною, яму вельмі дрэнна. Калі не так шмат гною, значыць лекаванне працуе. У яго быў абсалютна чысты ложак. І мы на расслабоне. Ён зараз знаходзіўся тыдзень у лікарні у асабістым боксе інфекцыйным. Там было ўсё неабходнае. Ён быў ізаляваны ад усіх. То бок, перахапіць інфекцыю ні ён, ні ад яго не маглі. І, ну, мы так заўважылі, на дзвярах яго палаты было напісана «чырвоная зона». То бок, дзіцёнак, ну, я так разумею, дзіцёнак, якому нельга падсадзіць нейкую гісторыю. Наконт лекароў. Яшчэ раз падкрэслю, я не кажу за ўсю Адэсу, я не магу казаць за ўсю Украіну, я проста кажу, пакуль, на жаль, нельга казаць, якая гэта лікарня, нельга казаць, хто з лекароў, але я абавязкова пры магчымасці гэта згадаю, падзякую ім. Мы што ў нядзелю да нас прыйшоў лекар дзяжурны, што ў панядзелак, аўторак, і так літаральна кожны дзень, калі я прыязджала, да нас прыходзіла лекарка. Яна распавядала, якой стан дзіцёнка зараз, што можна рабіць, што нельга рабіць. Я прывяду прыклад, мы прышчапіліся з малодшым сынам на, ну, вось гэтая кавідаўская ўся гісторыя, мы зрабілі сабе ўчора прышчэпкі, і я, і малодшы сын. Дану нельга рабіць, таму што ў Дана зашкальваюць лейкацыты, у яго ідзе в спалах зараз. У яго ўсё яшчэ вельмі дрэнныя аналізы. Мы іх будзем здаваць яшчэ цягам месяца, будуць глядзець яго стан, але медатвод вось такой працуе ў яго выпадку, пакуль нельга рабіць вакцынацыю. Вакцыну робім мы. Зрабілі ўжо вакцыну мы, і другая прышчэпка ў нас праз 3 тыдні. Ну, зараз ідуць всякія святы, там уся гэтая гісторыя. То бок мы праз 21 дзень маем рабіць другую, ставіць другую ўжо вакцыну, і першую, па ідзеі, Дану вакцыну. Але, зноўку, тут ёсць умова, што мы перад тым, як зрабіць яму вакцынацыю, павінны здаць неабходныя аналізы, каб паглядзець, у якім стане яго кроў. Каб не было ні трамбозу, нічога дрэннага не адбывалася. Василька, я так подглядела, что вы там пишете, уціхара ад мяне. Вось, што важліва. Нам не выпісвалі рэкламныя прэпараты. Вось я ў Беларусі часцяком, ведаеце, то з блакнота выдзіраюць табе ліста і кажуць, вось гэты прэпарат неабходна купіць. Не. Тут я проста, мабыць, зараз, ну, звычайная паперка і звычайны прэпарат пішацца, і да гэтага звычайнага прэпарату пішацца яшчэ альтэрнатыўны прэпарат на той выпадак, калі не будзе
вось гэтага асноўнага прэпарату, ты можаш другі альтэрнатыўна купіць. Вось мы зараз яму покупалі эмульсію, яна жуть якая дарагая, 300 гривень каштуе. Я ему сказала, ты можешь умазаться на себе. Я кажу, калі ласка, у мамы таких дорогих крэмаў няма, калі ласка, размазвай гэтыя 300 гривень на себе асцярожна. Дык вось гэтай эмульсіі ёсць разныя вырабнікі. Ёсць вырабнікі з Польшчы, ёсць вырабнікі з Францыі. Украінскага аналагу, на жаль, няма, але ў той жа час нам ніхто не ставіў ніякіх умоваў, што мы павінны купіць нейкага асабістага вырабніка. Я шчыра кажу, я вось тут, беларусы мяне зразумеюць, таму што зазвычай вы ведаеце, што вы павінны схадзіць іменно ў гэтую аптэку, вось гэта з катэгорыі акуліх плаўнікоў. У аптэкі, якой стаіць званочак, яна абсалютна зачыненая, я не купляла гэтыя акульі плаўнікі, а проста да таго, што вось у нас зараз кроплі ў вуха неабходна было купіць. Нам напісалі два віды, то бок, калі ёсць такія кроплі, купляйце вось такія, калі няма вось такіх, купляйце вось такія. Або іншая альтэрнатыўная, каб у складзе гэтых кропеляк, паколькі ў яго пачаўся атыт, ну, на фоне інтаксікацыі, на фоне у яго зараз імунная сістэма пайшла зноўку ў ноль, яму неабходна, чым я здзівована, яму не выпісваць імунамадулятары. Хаця ў Беларусі імунамадулятары гэта вось наўпрост з лекамі, якія асноўныя з'яўляюцца, цябе яшчэ выпішуць нейкія імунапатрымліваючыя прэпараты. Нам не выпісалі аніводнага. Я нават назвы не ведаю ва ўкраіне, якія могуць быць імунапатрымліваючыя прэпараты, шчыра кажу. Вось Дану гэта не выпісалі, але ў яго стаіць такое, скажам, умоўнае, вось такая умоўная парада ад лекароў, часта піць кампоты, якія мамай звараны, то бок, каб ён вітаміны атрымліваў непасрэдна з зялёных яблыкаў, нам нічога нельга чырвонага, яму можна яблыкі з фруктаў і, напэўна, і бананы. Всё, больш нічога нельга, а всё рэшта, мы там спыталі, ці можна ізюмчык, мне сказалі, можна, калі вы яго ў кампоцікі варыце разам з яблычкамі. Яблычкі можна таксама чырвоныя ў кампот. То бок, вось мы туды. Вось гэта другой момант, на якой я звярнула ўвагу, ніякіх імунастрымліваючых, падтрымліваючых прэпаратаў у нас няма. Імунная сістэма павінна устанавіцца самастойна праз вось гэтую вітамінізіраваную натуральную дыету. То бок мне лекары раілі больш вітамінаў натуральных даваць яму. Яблыка, мы шукаем украінскія яблыкі, яны зараз ёсць, гэта зімовыя сарты. Мы іх шукаем і кампоты з іх варым, і, ну, што называецца, ясі. Потым нам можна, аказваецца, сыр. Проста ён павінен быць абезжыраны. Мы трошкі паэксперыментавалі, і дзейсна на сыр у яго, ну, скажем так, няма ніякіх праблемаў. Звычайны сыр абезжыраны, яму можна. І хутчэй за ўсё, нам нават тварог можна абезжыраны, проста каб у ім было мінімальнае вось гэтае малочкі белковыя гэтыя атакі на арганізм. То бок, гэта намнога лепш, чым беларускамоўная латушка, цягне да хуйла. Наконт латушкі, гэта асабістая моя любімая гісторыя. То бок, вось зараз у яго выпадку, у яго няма, скажем так, яму знялі першапачатковую інтаксікацыю, мы забралі яго дамой праз усю гэтую ковідную гісторыю, таму што ў яго рызык, паколькі ён знаходзіцца ў інфекцыйнай лекарні, куды звозяць ковідных хворых, каб ён яшчэ наверх не паклаў ковід, нам параілі ўжо лікавацца далей дома, таму што асноўныя адзнакі пагоршання стану яму паздымалі, але мы выпісваліся ў яго сярэдняй цяжасці яшчэ захворвання. Вось, і яму выпісалі паралельна з скуранымі мазямі рознымі. Я яшчэ раз падкрэслю, у нас няма умовы асабістай аптэкі, у нас няма умовы асабістага лекара, у нас няма умовы асабістага прэпарату, то бок да ўсіх прэпаратаў, я проста зараз знайду час, сцягаюся, знайду паперу, на якой нам даюць парады па лікаванні,
І тут, калі ласка, па складу, калі хочаш, каб твоё дзіцё было здарова, проста знайдзі склад тых лекаў, якія яму дапамагаюць. Зараз я трошки адлучуся, давайте дзеля цікавасці. Вось такая паперка. Яна не спецыялізаваная, абсалютна тут няма ніякіх адзнакаў рэкламы абсалютна. І тут таксама або, бачыце, да? Або мы нейкія такія прэпараты купляем. Зараз мы ўжо назіраемся у нашага педыятра. Наконт беларускіх педыятраў таксама шмат пытанняў і наконт украінскіх педыятраў. Сёння я размаўляла з украінцамі, і я кажу, што вось педыятр нам параіла тое. Нам добрыя рэчы сказалі, я пакуль не буду агучваць, таму што я хацела паглядзець, як гэта працуе, ці дзейсна гэта працуе ва ўкраіне, і я афігею, калі гэта дзейсна працуе. Я зараз намікну, чаму ва ўкраіне лічыцца атыпічны дэрматыт, якой зараз у нас з'яўляецца, скажем так, асноўным, з чым мы боремся, плюс у нас яшчэ горлышка мы лікуем вуха, і інтаксікацыю ўжо знялі, дзякуй Даруце, і мы зараз больш на скуру звяртаем увагу, лікуем экземы, якія ў яго за вось гэты час ўжо падсохлі, ўжо добра. Адзінае, што у нас з рук, з лакцевой, вось гэта частка рукі поўнасцю яна ўся в экземах, і верх, адпаведна, ногі. У нас чамусьці з гэтай часткі на далоні зараз перайшло. Але далоні, я так разумею, за рахунак таго, што на вуліцу мы ходзім, дыхаем свежым паветрам, хутчэй за ўсё ён дзесьці падмарозіў сабе далоні, і вода, сутыкацца з вадой таксама не раюць, то бок ён не можа мыць рукі з мылам, яму забаронена. Не то, што забаронена прям, а нельга мыць, выкарыстоўваць мыла, то бок яму нейкі склад такой патрэбен, каб не было праблемаў з скурай. Вось, таму мы лікуемся, у нас яшчэ цяжкі стан, скажем так, мы яшчэ баімся, што называецца, паветра. Але наша педыятр, яна цудоўная, просто мне падаецца. Па-першае, сябры, і вось гэта, што самае мне спадабалася в Украіне. Мы самі выбіраем сабе педыятр. Мы самі выбіраем сабе паліклініку, якой мы будзем назірацца. У мяне не было абсалютна праблем, тому што я, прабачце, прыпісана ў адным горадзе, а фізічна знахажусь у іншым горадзе. Да? Мы там мусім петляць, таму што свяціцца зараз не патрэбна. І калі ў мяне стала пытанне, што рабіць, ладно, хуткай, яны-то па хуткай забралі. І я, калі была з доктарам размаўляла, я паясніла сітуацыю, што вось, я-то жыву Беларусю, дзе я прыпісана да раённай паліклінікі, а тут у мяне аларм, я не магу паехаць у раённую паліклініку. Яны на мяне глядзяць такімі вачыма, разумееце, яны ўжо ўсё гэта прайшлі. Яны ўжо не разумеюць, якая раённая паліклініка, пра што вы? Вы дзе жывеце? Там, побач з вамі ёсць паліклінікі? У любую заходзіце? У сэнсе, у любую. Вось я просто захожу ў паліклініку, і ўсё. І дзейсна мы ў бліжэйшай назіраемся ў бліжэйшай паліклінікі, якая нам зручна. У нас цудоўная педыятр, цудоўнейшая дзяўчына. І яна нам сказала, па-першае, чаго вы дзівуецеся, што у вас адбыўся прыступ праз 4 гады. У яго алергія. Алергія – гэта хранічнае захворванне. Вось проста нешта спрацавала каталізатарам. Невядома, што іменно, выявіць, што з прадуктаў у яго выклікала такую рэакцыю арганізма. Гэта вельмі складана, таму што астатні час мы амаль не абмяжоўваліся. Да? Я не могу сказаць, што мы там нешта такое дрэннае ели, я гатую дома сама, але ў той жа час там дзесьці нейкую піцу, мабыць, з морапрадуктамі, а яму нельга было есці там нейкія рэчы, да? То бок там яшчэ нешта. Мы не ведаем, што магло справакаваць
вось такі цяжкі стан. Але ў той жа час нам сказалі, што гэта захворванне хранічнага характару. І вось такія гарманальнага характару спалахі ў яго могуць быць. Тым больш, што ў яго ёсць схільнасць да алергічных рэакцыяў. І гэта ва ўкраіне лічыцца хваробай. Гэта ва ўкраіне лічыцца хваробай, якая патрабуе асабістага нейкага дагляду. І зараз мы будзем праходзіць асабіста дэрматолагаў, алерголагаў, з ім будуць далей працаваць і будуць глядзець, якое лекаванне яму надалей, каб на некаторы час купіраваць вось гэтыя праблемы, якія могуць быць на фоне змены клімату, змены харчавання, да? То бок, ну, неабходна зразумець, што яго правакуе на вось такой стан. Патрошку мы мусім вводзіць яму нейкія новыя харчовыя прадукты, і хутчэй за ўсё гэта будзе каб паглядзець, што можа выклікаць рэакцыю, не спецыяльна. Канешне, яна будуць зараз рабіць алергапробы і глядзець, што. Я здзівавана тым, па-першае, што мы, нават калі выедзем адсюль па нейкіх пытаннях, таму што мы мусім зараз пераязджаць з месца ў месца, таму вось гэта асаблівасць нашага жыцця. Не праблема. Вы проста паведамце, калі ласка, як мне сказалі, вы проста паведаміце, да якога лекара вы пераехалі, каб мы ведалі, што вы пад наглядам. Сур'ёзна? Вы сур'ёзна? А картачкі, а выпіскі, а вось гэта вся каніцель, а якога хера вы выходзіце, проста вы мянялі лекара, а чаго вы ад мяне ўходзіце? Я што, вам не падабаюся? Я што, вас дрэнна лікую? Я што, нейкая не такая? Да, халера, ты не такая, тому што ты ніхера не лікуеш маё дзіцё. Вось таму я і пайшла ад цябе. А тут няма такіх пытанняў. Калі вы пераязджаеце, калі ласка, не падабаецца гэты лекар, абярыце іншага. Без абразу, абсалютна. Не, я шчыра кажу, я ад гэтай лекаркі не хачу уязджаць, тому што неяк, ведаеце, пакуль яна тое, што нам прапісала, тыя лекі, якія мы выкарыстоўваем, яны нам дзейсна дапамагаюць. І што мне асабіста імпануе, там няма умовы, што там павінна быць выцяжка акулевага плаўніка. Або мешок з лаванды за $50. У нас шмат прэпаратаў зараз, і мазі, і крэмы, і супрацьалергенныя, і для вухаў мы павінны капаць мусім. І я нават не ведала, што крэм і мазь могуць скуру яго шкодзіць, таму што яны яе сцягваюць, і гэта выклікае яшчэ больш трэшчынаў, што неабходна выкарыстоўваць эмульсію. Я гэтага не ведала. Што крэм, зараз вось тое мы выкарыстоўваем яго, да, ён класны, але ўжо у яго скура, скажем так, не для крэма, а пад эмульсію. Проста неабходна лёгкімі нейкімі вось гэтымі зажыўляючымі штукамі мазацца. Мазі ўвогуле прыбраць, таму што мазі сцягваюць скуру. Яны толькі шкодзяць. То бок у яго на адным месцы мазь зажыўляе трэшчыну, а за рахунак таго, што скура высахшая, яно сцягвае, і побач з'яўляецца новая трэшчына, якая пачынае сачыцца. Так што, сябры, да, рабіце вынікі. Рабіце вынікі. Тыя, хто ў Беларусі, калі на пытанне мне кажуць, вы хацеце як ва ўкраіне, я хачу як мінімум як ва ўкраіне. Я не ведаю, як лікуюць у Польшчы, як лікуюць у Нямецчыне, я не ведаю гэтага. Я ведаю, як лікуюць ва ўкраіне. Я ведаю наш прыватны досвед, што робяць тут лекары дзеля таго, каб ты быў здаровы. Мая прыватная лекарка, я вам ужо распавядала, я доўгі час не магла прышчапіцца, таму што я мала важу. У мяне ёсць пэўная праблема з здароўем. Я прайшла агляд, я не рабіла асабіста на трамбоз аналізы, шчыра кажу, хаця неабходна было зрабіць, але я прайшла усе неабходныя там дагляды, перагляды, агляды. Мне сказалі, што я абсалютна здаровы, я проста не бачу праблемаў прышчапіцца. Я не антиваксер, і я раю прышчапляцца, але не ўсіма вакцынамі, як вы памятаеце. Таму мая лекарка, яна зараз
сачыць за мной, як я сябе пачуваю, ці ўсё добра. І што самае класнае, я ўжо зазначала. Маёй матулі, каб узяць лекі, неабходна, зараз беларусы усміхнуцца, прайсці сцяну бабак. Да, вы ведаеце, пра што я кажу. Вось для таго, каб трапіць да педыятра або тэрапеўта, ты павінен або прайсці праз сцяну абсалютна неадэкватных мамашак, калі гэта кранаецца педыятра, або сцяну бабуляк, якія таксама сядзяць да тэрапеўта. Вось гэта проста непрахадзімы лес. Пакуль ты гэты талон адсядзіш, гэта 3-4 гадзіны часу. Тут такога няма. Тут мы з Данам, вось я яму распавядала, таму што яго выпісалі, ён кажа, ну, лекарка параіла у лекарні звязацца з нашым педыятрам, паведаміць пра тое, што мы выпісаныя, што ён ужо перадаецца пад нагляд да яе і неабходна паведаміць. Нас выпіска была пасля 18, а 19 гадзіне вечара я забрала малога, і мне Дан кажа: мама, позвони лекаркі нашай, скажы, што я ўжо еду дадому. Я кажу: сынуль, ужо пачатак 8 гадзіны. Яна адпрацавала цэлы дзень, яна стамілася. У яе таксама ёсць сям'я, у яе таксама ёсць прыватныя заботы, і ёй ёсць пра каго думаць і, умоўна кажучы, кім апеквацца. Да? Я яму проста прывела прыклад, што ты ж не любіш, калі там, умоўна кажучы, мне ўначы тэляць і там людзям неабходна дапамогу надаць. Вось гэта тэрміновы выпадак, уначы актуальна званіць. Калі вось такая сітуацыя, ну яна зараз табе літаральна нічым не дапаможа. Яна дапаможа табе заўтра ў свой працоўны час. Таму мы званіць ёй будзем у яе працоўны час. І яна прызначыць нам час, калі мы можам да яе прыйсці. Калі ў яе будзе час, вось гэтыя вакенцы дзеля таго, каб мы ні з кім не сутыкаліся, не сядзелі шалёнай чэргі і не чакалі, калі прыйдзе час на наш талон. Я не ведаю, ці ёсць тут сістэма талона ўвогуле, таму што нам пакуль лекарка прызначае час самастойна, то бок мы прыходзім, калі нам час гэты нам зручна і ёй зручна. Вось, і, безумоўна, мы яшчэ праводзім усе кансультацыі па тэлефоне. Мне не патрэбна ісці у паліклініку дзеля таго, каб паясніць, што ды як. Мы можам праз Viber скінуць фатаграфіі яго экзэм, каб яна паглядзела, у якім яны стане, ці патрэбна нейкія дадатковыя лекі праводзіць лекаванне або нейкія прэпараты прыбраць, таму што яны ўжо, ну, проста фізічна яму не дапамагаюць, мы толькі травім яго, ну, скажем так, арганізм. І на сённяшні дзень у нас няма аніводнага гарманальнага прэпарату. Все прэпараты, якія я чытаю, яны не вносяць, скажем так, гарманальныя змены. Вось вам прыклад, напэўна, чым адрозніваецца беларуская лекарня, дзе мне яго чуць не забілі, і украінская, дзе дзіцё дзейсна быў пад наглядам, яго дзейсна лекавалі. Мы не аднеслі аніводнай грыўны, як тут кажуць, я нават не ведаю, як украінскі хабар падаецца, да? Тому што тут, ну, хабарнікі і беларуска, напэўна, хабар. Мы аніводнай грыўні не аднеслі лекарам, клянусь вам, аніводнай. Аніводны лекар нам нават не намікнуў на тое, што мы мусім нейкія грошы прынесці або нейкія падзякі. Хадзілі чуткі, што тут сістэма медычная, яна карумпавана. Я не ведаю, сябры. Я вам клянусь. Руку, што называецца, на сэрца кладу і здароўем свайго сына клянуся, што мы не аднеслі аніводнай капейкі. І нават ніхто не намікнуў, што мы павінны неяк падзякаваць. Увогуле. Мы вазілі толькі тыя прэпараты, якія не прадугледжаны. Ну, там, напрыклад, мне прапанавалі прэпарат у лекарні, якой ёсць, але ён працаваў не так, як працуе супрасцін. І я сказала, што да, ваш прэпарат, так, ён можа яму дапамагчы, але гэта будзе не так эфектыўна, як супрасцін, напрыклад.
И мне сказали, что да, вы можете так, вы можете, просто у нас за першнем наших препаратаў супрасціну няма. Калі ён вам дапамагае, вы можете у альтэрнатыву выкарыстоўваць той препарат, ён не забараняецца, калі ласка, прывозьце супрасцін, няхай ён п'е супрасціну. У такім выпадку мы паставім яму супрасцін на як адзін з прэпаратаў, якім ён атрымліваў лекаванне. Без праблемаў абсалютна. Якія яшчэ лекі, больш мы нічога не куплялі. Мы купілі зараз дадому сабе лекі, таму што ўсё лекаванне яно было ў лекарні. Зараз мы купілі адпаведна дадому сабе лекі, мазі, эмульсіі, той, што нам патрэбна ўжо непасрэдна дома. Ці магу я скардзіцца на медычныя заклады Украіны зараз вось у гэтай сітуацыі, шчыра кажу, я ў шоку. Я ў прыемным шоку. Вазалі, вітанечка, даражэнькі. Містик там шаліць, я не бачу просто містик. Вітаєте, не бачу, напевно так. Да, сябры. Пробачте, я падглядаю за вами, але я больш сёння, ведаеце так. Вижу. До рэчы, хто не ў курсе, я ўжо звязала адзін снуд. Ён чырвона-чорны. Я хотела, не поспела, просто я его отдала. Я хотела золотыми нитками, у меня есть такие золотые нитки, вышить герб Украины на им. Тому зараз я роблю БЧВшечку, а потім, коли у мене буде натхнення, я ще зроблю УПА і зроблю мені пригажіше, не пригажіше, просто сині нитки, я вам зараз покажу. Я кажу, мені коханий купив такі нитки, що я просто в захваті від них. Зараз покажу вам. Глядите, мне такие купил yellow, желтый, бачите, розные. Яны классные, вельмі классные. Яны дійсно вось, ну, адпавядаюць, я не веду, як перадае камера моя, але яны дійсно як сцяг Украины, такие вось пшеничные, насычаныя. И я купила свайго часу вось такие блакитные, ну, мяне выправілі украінцы, сказали, Алена, у нас небо не блакитное. Я кажу, окей, яно будзе сіняе. І, ну, падаецца, мабыць, праз свет, падаецца, што фіолетавыя, але насамрэч яны насычанага сіняга колеру такога. Вось, так што мне падаецца, што мы маскалям падпалім добра дупу, да? Гэта будзе класны сцяг, да? І тут будзе яшчэ залатымі ніткамі вышыты герб. Ось, мне нават маё каханечка купіў вось такія штукі, каб я магла вышываць. Яны вялікія і маленькія. Я кажу, ўсё для майго душэўнага спакою зроблена. І вось такія ў мяне афігенныя ёсць ніткі залатыя. Гэта для герба Украіны. Таксама, калі я захачу камусьці вырваць глаз, я герб зраблю, гэта кіслотны такой, кислотный рыжий колер, кислотничий, просто кислотнючий. Я думала Алёшке моему на шалик вось гэты зрабіць вось тут герб, вось такого колеру, але я, калі паглядзела, все-таки залаты будзе глядзецца лепш. Таму мы зробім такое сур'ёзнае, просто, хто не бачыў украінскі, да, я рабіла свайму браціку падарунак на Новы год, я ўжо казала, я не ведаю, ці будзе ён яго насіць, але я вось зрабіла яму такую штуку. Вось гэта, дарэчы, вось гэтай ніткі, бачыце, сінія. Але мне сказалі, што трошкі цямней патрэбна, я не ведаю. Можете мне напісаць, я не думаю, што вам гэта цікава. Мне падаецца, мне гэта цікава. Я зараз на фоне таго, што адбываецца ў маім жыцці, раблю выключна тое, што мне падабаецца. Жыву так, як я хачу, ем тое, што я хачу. Вось малому майму шапку зрабіла, ён яе носіць вось так. Я яшчэ не драбіла, але ён яе ўжо носіць на вуліцы. Я кажу, сына, яна ж недоробленая. Ён, карацей, вось так цягае. Яна мне завялікая, таму што ў мяне дзіцёнак, у яго кацёл большы за мой, я не раўняю сваю галаву, яго галаву. Вось, таму вось такія штукі ў мяне ёсць. Так што хутка мы маскалікам падпалім дубкі, як я люблю зараз жартаваць, мае ФСБшныя сябры на мяне абразяцца. Вось, таму сябры.
Вам такой на 2 гадзіны распавела такую розніцу паміж украінскімі дактарамі, беларускімі дактарамі. Вось, я не кажу, што ў Беларусі дактара ставілі мэтай упароць мне дзіцё, забіць яго проста. Вось у 5-м роддоме яго хацелі забіць. Яблык Ален. Всі віны через дівчат. Так, не кажыце. Забіць дзіцё маё не ўсе дактары хацелі. Я яшчэ раз скажу, я памятаю лекароў 7-го роддому, дзяўчаты цудоўныя на пасту, якія дазвалялі мне вось гэты маленькі камочак шчасця, якой я безумоўна абожнівала, падысці, проста цёмкнуць, абняць, патрогаць яго руку. Я каля кювеза стаяла літаральна 24/7. Мне казалі, што я самая фанатычная мамаша, абсалютна. Я стаяла каля яго, мне падавалася, што калі я адыду ад яго, я адыходзіла на некалькі хвіліначкаў, таму што ён кушаў тое, што мама яму прапанавала. Я не ведаю, як я пры такім стрэсе яшчэ зберагла малако для дзіцёнка. Вось, ён еў маму, што называецца, праз трубку, праўда. І надалей ён таксама еў праз трубку. З трубкі яго знялі, напэўна, праз месяц. Вось. Таму я была пастаянна з ім. І вось я вам распавядала, што мой падыход да дзіця, ён змяніў меркаванне вялікай колькасці мам, якія ў той час былі са мной у лікарні. Я распавяду яшчэ адну маленькую гісторыю, будзем звяртацца. Сёння не пра палітыку, сёння па-за палітыкі, сёння пра жыццё. У нас мама паступіла, а ў яе нарадзілася дзяўчынка. Крошачная, маленечкая, 2 кілаграма, гэтая масяпачка была увогуле. Ну, такая ўжо кнопка проста. Не, яшчэ адну гісторыю, мабыць. Яшчэ адну. Слухайце, я у рэанімацыях столькі часоў прывела, я столькі дзетак маленькіх бачыла. Я Катюшу помню, Артёмчыка памятаю. Потым Найдзёнова памятаю. Найдзёнов цікавае прозвішча, зараз я распавяду трошкі пра яго. Дык вось паступае гэтая кнопка маленькая ў бокс. Мама ніякая, мама худзенькая, як я, такая маленечкая кнопачка, вось вочы вялікія, страху, жаху, плача пастаянна. Што такое мама плача? Гэта мінус малако. То бок, калі ты хочаш, каб дзіцё было з табой і, рэальна атрымлівала ўсе карысныя вітамінкі ад цябе, то не плач, таму што, вось дзейсна, я шчыра кажу, мамашы, хто корміць сама, не смейце увогуле быць у дрэнным стане. Вяжыце лепей шалікі. Ніякай дрэннай думкі. Вось шчыра кажу, чым пазітыўнее мама, тым больш у яе ежы для дзіцяці. Я калі пачынала, вось у мяне, там, ведаеце, прыходзяць дрэнныя аналізы, там кажуць, што там стан яго пагоршыўся. Відавочна, ты ўсё, ты не можаш не рэагаваць. Канешне, ты там дзесьці, я памятала заўсёды рэаніматолага, якой мне забараняў хаваць маё дзіцё, аплакваць. Я стрымлівала сябе, але, безумоўна, усё роўна дрэнны настрой з'яўляўся. Усё роўна, ты вось, ты не можаш сябе ўтрымаць. Ты баішся кожную хвіліну. Ты кожную хвіліну чакаеш, што халера, нейкая гадасць прыйдзе. Я вучыла сябе не рэагаваць. Вось так востра, так, цяжкі стан. Было горш. Было, калі ён не дыхаў. Было, калі сэрца у яго проста не працавала самастойна, яго неабходна было запускаць нанава. Было горш. Чаго ты? Вось я сама сябе, я ў той час сябе стрымлівала, не плач. Было горш. Ты што, не памятаеш? Зараз ён дыхае самастойна. Да, ён на трубках, да, ён на правадах, да, ён на капельніцах. Да, але было горш. Чаго ты ноеш? Взяла сябе рукі і ідзі, тебе дзіця гадаваць, што ты робіш? І вось я з такім настроем, де я памятаю, яна плача, малака ў яе не хапае. Я кажу, чаго ты плачаш, халера? Літаральна, як зараз вам кажу. Я кажу, ты разумееш, што ты сваё дзіцё сама гробіш. Яна ж цябе адчувае. Яна ж чуе, што ты плачаш. Так, я разумею, яна ў асабістым боксе, ёй дрэнна.
А нафіга ты робіш ёй яшчэ горш? Яна зараз твоё горкае малако прагорклае будзе піць. І што? Кажу, не рабі сабе ідыётку. Я памятаю, прыехаў яе муж. Яна на мяне пальцам тыкае яму і кажа: вось гэтая дзяўчына мяне ўратавала. Яна кажа: я сама. Я перастала плакаць, у мяне стала салодкае малако. Лекары сказалі, што малая пачала есці больш малака. Так што, мамкі, мае даражэнькія мамкі, хто мяне пачуе? Я пра сваю матулю зараз маўчу, тому што моя мама, яна перажыла такое. Мой дан у рэанімацыі, я ў лікарні, а мой старшы брат пасля аперацыі на сэрцы адчыненай. Яму яму рэзалі поўнасцю грудзіну, і адчыненая аперацыя на сэрца была. І вось усё гэта попала маю матулі. І вось гэта дзесьці ў галаве трымала мяне, што не ной. Таму што там мама, я-то ў лікарні, я-то больш-менш, я бачу, што адбываецца. А яна там, яна ж не бачыць, што ўсё не так дрэнна, як падаецца на першы погляд. Вось гэта прыйшла моя мама ўжо непасрэдна. 2 рэанімацыі і я ў лікарні. Унук, сын і дачка. І вось з гэтым жыла моя мама. Моя мама – гэта асабісты чалавек. Моя мама з катэгорыі людзей, я так умоўна скажу, мне зрабілі аперацыю, я лежу, паміраю, мне дрэнна, мне выразалі вось гэты пузыр, жэлчны пузыр, і у мяне зрабілі шрам на цэлы сантыметр. І я ўсё, я ўжо ляжу, мне ўжо дрэнна, я ўжо паміраю. Тут валіваецца ў палату моя мама і кажа: чого ты ляжыш? Што ты разлеглась? Мяне падняла і пацянула па калідорах. І дзякуючы маёй маме у мяне ніякіх не было атрафацыі, нічога. Яна кажа: ты што? Тебе нельга ляжаць, тебе хадзіць патрэбна, чаго ты ляжыш? А я встаць не магу, таму што мяне не паднялі своечасова, у мяне там усё зацекло, перацекло. Я пасля аперацыі. Аперацыя была цяжкая, з аскладненнямі. І вось моя мама, яна сказала: чаго ты валяешься? І вось я заўсёды думаю пра сваю маму, што яна ў той час перажыла, калі ў яе было 2 рэанімацыі і я ў лікарні. Гэта жесть. Таму ніколі не аплаквайце сваіх дзяцей. Дыша ваше дзіцё, радуйцеся, што дыша. Дыша ваш красунчык, радуйцеся. Да, я зараз напужалася. Я просто памятаю, у мяне малы, у мяне дзеці, яны неспакойныя, скажем так, мякка кажучы. Адзін прыклад з жыцця. Давайте пра Найдзёнова распавяду, а потым пра малога свайго будзем звяртацца, бо 2:07 я з вамі ў эфіры, я вам ужо, напэўна, абрыдла. Можете мне потым у каментарах напісаць, як вам такі фармат, таму што іншага я пакуль вам прапанаваць не магу. У мяне кампутер адзін аджалі дзеці, яны ўжо яго занеслі ў свае пакоі, у свае царскія пакоі, і пакольку мне едзе новы ноутбук, яны сказалі, што стары табе не патрэбен, так што яны там ужо абарудавалі ўсё пад сябе, усе дроты дацягнулі у свае пакоі, і мне ўжо ўсё. Працую з тэлефона. Таму пакуль да Новага года, і шчыра кажу, мне пакуль патрэбен вось такой душевны, скажем так, пакой з любімымі людзьмі, з тым, што мне падабаецца рабіць, таму што мне неабходна свае мазгі паставіць на месца, таму што учора была панічная атака падчас, калі мне зрабілі прышчэпку, і я спрабую сябе проста паставіць на месца, збалансаваць, каб я не перадавала вось гэтую дрэнную энергетыку людзям, якія са мной працуюць. Таму што я нават ужо на сваё каханечка пачала падрыкваць, ведаеце, так. Хаця я сабе абяцала, што не смей на яго рычаць. Гэта вось лепшае, што табе падаравала жыццё. Не смей на яго рычаць. Чаго ты псіхованая? Вось, так што каханечка мяне пабачыць, прабач, калі ласка, што я псіхованая, проста ў мяне, напэўна, такой дрэнны стан зараз. Я вельмі перажываю за ўсё, што адбываецца, і я не магу сябе збалансаваць, але з тваёй дапамогай збалансоўваю. Вось. Найдзёнов. Даніла лежал у мяне не Даніла, напэўна, а Даніла, сябры, я не памятаю, мабыць, Сашко, напэўна. Не, Сашко быў са мной, Даніла. Сашко быў са мной. Дан ляжыць, значыць, сабе ў асабістым боксе, або Сашко ўсё ж такі. Таму што адчыненыя люлькі, напэўна, Сашко. Сашко, напэўна, быў. Дан гэта з Кацюшай ён лежаў, а Саша, напэўна, Сашку, напэўна, забралі на пост, зрабіць нейкія аналізы, і ён некаторы час знаходзіўся на пасту.
Таму што дзяцей на дыягностыку калі забіралі, час ад часу мамак іх забіралі, і яны знаходзіліся на пасту, чакалі, калі там агляд будуць дактары рабіць, да, такое ўсё. І там Найдзёнаў быў хлопчык, прозвішча Найдзёнаў. А я з дзяўчаткамі з пастоў заўсёды вельмі сябравала. Не, я не насіла ім цукеркі, шакаладкі, ўсё рэшта. Як у выпадку з Сашко, у нас там была такая тэма. Я не буду яе распавядаць, таму што я ведаю, што іх за гэта будуць, мабыць, хтосьці зараз так робіць, і іх за гэта будуць вельмі сварыць, таму я не буду распавядаць, што я рабіла, няхай гэта практыка і працуе далей. Вось, таму што маленькім дзеткам час ад часу таксама патрэбна ўвага, калі яны Найдзёнавы, таксама патрэбна любоў і апека. І вось гэтую любоў і апеку яны атрымліваюць ад іншых людзей. Так вось, малыш Найдзёнаў, ён быў знойдзены ў выграбной яме нейкага мама, карацей кажучы. Ну, мама, умоўна мама. Але, ну, не судзімым будзеш, таму што я не ведаю, што там яшчэ з матуляй зрабілі. Мабыць, там нейкая дрэнная гісторыя, што малыша выкінулі ў выграбную яму на нейкім прыпынку электрычкі. Прычым там прыпынак настолькі закінуты Богам нейкага месца, што проста дзяўчаты мне распавядалі на пасту, што малышэй, калі знаходзяць там, ну, калі малышэй знаходзяць жывымі, ім даюць прозвішча па месцы, дзе іх знайшлі. А малыша Найдзёнава знайшлі ў выграбной яме. Да? Вось гэтыя адчыненыя з дыркай, таксама ў Беларусі яны ёсць. І вось у гэтай прыбіральні знайшлі малыша. І дактары фізічна не змаглі яму нічога такога падабраць, таму яму проста далі прозвішча Найдзёнаў. І ты гэтага малыша, вось я хадзіла да яго, я проста, вось разумееце, не крануцца яго, не абняць немагчыма было. Яго ўратавалі пластикавыя бутылкі. Яго ўратавала тое, што людзі, якія заходзілі ў гэтую прыбіральню, скідалі пластикавыя бутылкі ў прыбіральню, і ён на іх проста плаваў і крычаў, і яго там знайшлі. Я ўпэўнена, што ў гэтага малыша, я чаму так спакойна кажу пра яго, я ўпэўнена, што яго іншае прозвішча, таму што яго ўсынавілі яшчэ, калі падчас ён быў у боксе для малышэй. За ім прыйшлі тата і мама. І там проста, я так разумею, пытанне стаяла дакументацыі гэтага малыша. І прозвішча яму яўна змянілі, і я ўпэўнена, што гэтую гісторыю ўвогуле яму ніхто ніколі не распавядзе. Але вось такія малышы таксама ёсць. Я не разумею, чаму ў Беларусі няма бэбі-боксаў. Таму што час ад часу мы чытаем жудасную статыстыку, што дзетак знаходзяць у лесе, у смятніках, не заўсёды жывымі. Я не ведаю, ці бэбі-бокс гэта выхад з вось гэтай крытычнай сітуацыі, калі мама адмаўляецца ад малыша. Я ведаю краіны, у якіх за умовамі, што ты пакідаеш дзіця ў бэбі-боксе, яшчэ 2 тыдні у цябе ёсць на тое, каб гэтае дзіцё забраць. У Беларусі, калі ты адмаўляешся ад дзіця, ты за яго плаціш дзяржаве, за тое, што дзяржава яго корміць, поіць, выхоўвае. То бок гэтыя бацькі, якія пакінулі сваё дзіцё, яны ўсё роўна забавязаныя яго аплочваць. Я не ведаю, якая сістэма лепш, таму што я не адмовілася свайго часу ад свайго дзіцёнка. І вось я кажу, я гляджу на гэта 16-гадовае шчасце, у мяне слёзы радасці ад яго проста час ад часу з'яўляюцца, таму што я настолькі яму ўдзячна за тое, што ён вось такой у мяне. Прыкалдэс, абсалютна. Ён такой жа, вось ён характарам у мяне пайшоў, Сашко трошкі іншы. Ну, гэта нармальна, што яны розныя. А вось, ну, да, гэта я. Я у ім бачу сябе. Я распавяду. У нас тут у месцы рэклама сацыяльнай аптэкі. І там іграе музыка, я не ведаю, ці вы бачылі гульню кальмараў. І вось там музыка з гульні кальмараў. І мы з Данам якраз ехалі дадому, я забірала яго з лікарні, мы чакалі транспарт, і я кажу, ну, мы стаім, чуем гэту сацыяльную рэкламу, і ён стаіць такой, кажа: «О, класная рэклама,
Дійсно, возьми кредит у аптеки, коли не выплатишь, пойдешь гулять. Я думала, я з яго... І ён вось у такой весь. Я не хацеў вучыцца, ён адмаўляўся. Але я назіраю за ім, ён робіць такія штукі, я заўсёды казала. Нашыя дзеці, яны інфармацыйна лепш за нас, тому што даступнасць інфармацыі ў іх нашмат прасцей. Ён захацеў пачытаць пра летакі, ён пайшоў, пачытаў пра летакі. Захацеў пачытаць пра тое, ён пачытаў. Ён час ад часу выкідае такія рэчы, што я іх не ведаю. Я і не даведалась бы ніколі. Ён можа мне прыйсці пра ціск распавесці. Мама, ты што не ведала? Ты што не ведаеш, што такое ціск? Я табе зараз распавяду. То бок яны інфармацыйна лепшыя за нас. Я не разумею бацькоў, якія кажуць: вось, у мае часы, ніхера ў вашыя часы не было. Даступнасці інфармацыі не было. Вам тое, што саўковыя ёлаб не падсунуць пад нос, вы тое чыталі, тое вучылі. У нашых дзяцей зараз лепшая будучыня. І мы павінны яе зрабіць яшчэ лепшай. Даступнасць інфармацыі і зрабіць усё, каб ніхто больш ніколі гэту інфармацыю ў іх не мог адабраць і абмежаваць. Таму што яны разумнейшыя за нас. Тое, да чаго мы дайшлі, там, мабыць, у 40 гадоў, яны ведаюць у 10. Ось і все. Таму я не разумею вось гэтых бацькоў, якія душаць сваіх дзяцей за адукацыю. Французская дыяспара Дану падаравала... Французская дыяспара прыслала Дану планшет, таму што ён вельмі хацеў маляваць. Я шчыра кажу, сябры, я ніколі за ім не памячала, што ён умее маляваць. Калі ён мне паказаў, што ён малюе, я афігела. І я такая... Ведаеце, як з того анекдота, толькі не спявай. Ёсць такое, ён яшчэ спявае. Вось. Я думала, што ў яго выпадкі, калі, ён сказаў, што ён малюе, а дзяўчаты мы так, час ад часу паміж сабой размаўлялі, я казала, што Дан любіць маляваць. Я проста не звяртала на гэту увагу. Малюе, падумаеш. Усе мы малюем, я таксама малюю. Проста я малюю, як курыца ніжняй лапай левай. Вось, тое, што павінна быць круглае, яно ў мяне, ні на адну геаметрычную фігуру не пракатвае. Вось, таму маляваць гэта у мяне бажэственна малюе мама. Вось гэты талент да мяне не дайшоў. А зараз я бачу, што робіць мой дзіцёнак. Ён абсалютна вольны, ён робіць то, што ён захоча. У яго свой усталяваны графік, ён не кіруецца тым, што я, але у той жа час, вы разумелі, вось яго адносіны да мамы. Мы калі кудысьці ідзем, ён ідзе заўсёды папераду мяне і трымае мяне за руку. Я не выйду з пад'езду, пакуль мой дзіцёнак не пераверыць, што не стаіць бус, і каля пад'езда не прысутнічае нейкая падазроная па яго поглядах асоба. Можаце сабе ўявіць вось такое? Я выхавала гэтага дзіцёнка, я яго абожнюю. Дан, калі ты выпадкова будзеш глядзець гэты стрым, ты мне заўсёды кажаш: мама, дзякуй за тое, што ты мяне церпіш. Я не церплю цябе, кацёнак. Я цябе проста люблю. Усім сэрцам, усёй душой. Я зраблю ўсё дзеля таго, каб ты атрымаўся самы лепшы ў гэтым свеце. Я не сваруся на яго. Мне не патрэбна гэта рабіць. Таму што ён нічога не зрабіў такога, за што я павінна на яго крычаць. Я магу рыкнуць, таму што я не задаволена некаторымі момантамі. Але крычаць і сварыцца на яго, напэўна, ён выхаваў сябе з маёй дапамогай такім чынам, каб мяне не расстраиваць. А я не хочу расстраиваць яго. Тым, хто кліча мяне дадому ў Беларусь, я магу толькі адно адказаць. Бяспека іх – гэта для мяне прыярытэт. Мне нікога, акрамя маіх дзяцей, больш няма. Ёсць моя матуля, а ёсць мае дзеці. Дык вось пакуль ім не будзе надана гарантыя бяспекі, пакуль я не буду ўпэўнена, што майго старшага сына не адправяць як фарш
на мяжу з Украінай, а украінцы вымушаны будуць абараняцца ад яго. А ў яго не будзе выбару не страляць, таму што за яго з плечыма будуць НКУснікі вашыя стаяць. І вы паставіце яго перад выбарам. Або ён ідзе на украінскія кулі, або ён пойдзе на вашыя беларускія кулі. У яго не будзе выбара выжыць. Ён вымушан будзе ісці пад кулі. Або ў адзін бок, або другі. Дык вось, каб гэтага не адбылося, я вучу яго быць чэмным, распавядаю, што вайна гэта дрэнна, што нельга зарыцца на чужое, ствары сваё. Пакуль вы не навучыліся стварыць сваё, я гэта звяртаюсь да тых, хто яшчэ жыве вось гэтымі савковымі паттернамі, што калі мы не можам нешта стварыць сваё, мы скамуніздзім. Навучыцеся сазідаць. А потым мы, мабыць, павернемся дадому. І павернемся дадому з досведам, што піпетка павінна быць дазіраванай. А не гаўно, якое сліпаецца, і з яго цячэ ўвесь прэпарат. А гэты прэпарат не заўсёды даступны, таму што на большасць прэпаратаў вашых неабходна браць рэцэпты. Тут у мяне няма рэцэптаў. Тут мой лекар піша, што неабходна набыць. І мы набываем. Я не хожу з паперкамі, не стаўлю пячаткі дзеля таго, каб набыць нейкія прэпараты. Прэпараты зараз у яго моцныя. Нам іх параіла наша лекар. Дык вось калі ў Беларусі будзе хаця б прыблізна так, але будзе магчымасць зрабіць хаця б прыблізна так, я павярну сваіх дзяцей дадому. Пакуль я давяраю сваіх дзяцей цалкам і поўнасцю украінскім дактарам, таму што яны дзейсна зацікаўлены ў тым, каб яны былі здаровыя, каб гэта была здаровая нацыя. Яны не хадзілі, не распаўсюджвалі інфекцыю, таму майму дзіцёнку зрабілі прышчэпку, яму 14 год. Зараз за ім таксама глядзяць, як ён сябе пачувае. Я адразу кажу, пасля прышчэпкі нам тут проста балела рука. Мне балела крыло, я не магла яго падняць. Все. Усе пабочныя эфекты ад нашай прышчэпкі. Ні тэмпературы, ні нейкіх там іншых рэчаў. Я не ведаю, мабыць, яно праявіцца і заўтра, таму што мне пісалі, што і на другі, на трэці дзень можа і тэмпература падняцца, і дрэнна стаць можа, не выключаю. Зараз другія сотні, калі мы прышчапіліся Pfizer'ам, я пачуваю сябе цудоўна. Вы бачыце, я і відэа записываю, і з вами размаўляю, ніякіх адзнакаў, што ў мяне дзесьці можа падняцца тэмпературка, ну, я пакуль не адчуваю. Ад слова зусім. Сын, таксама у яго проста баліць рука. Там, дзе прышчапілі, там, ну, нібыта сінячок. Але мне сказалі, мяне папярэдзілі адразу, што такі боль будзе 2-3 дні. Гэта нармальна, гэта пабочны эфект ад прышчэпкі. Ці носім мы маскі далей? Безумоўна. Мы носім, выкарыстоўваем маску, выкарыстоўваем пальчаткі. Чаму? Таму што мы можам разносіць інфекцыю. Вось. І я ўжо казала, наступная прышчэпка ў нас праз 21 дзень у сувязі з святамі, там трошкі наш тэрмін расцягваецца. Таму праз 21 дзень, і у нас яшчэ ёсць пытанне па дану, я ўжо казала, яму зараз нельга рабіць прышчэпку, але мы чакаем не інкубацыйны, а медадвод у яго месяц, а потым мы таксама яму зробім прышчэпку. Каб не мы не хварэлі, я ўжо прыводзіла прыклад, моя моя украінская сяброўка, якая жыве ў Амерыцы, яна зрабіла прышчэпку ў лютым месяцы, у лістападзе яна захварэла на ковід, але яна перанесла хваробу вельмі лёгка, у лёгкай форме і без рознага характару аскладненняў. Таму, калі мы з ёй размаўлялі, і я пытала, таму што я больш размаўляю з тымі, хто ўжо перахварэў на ковід, і тыя мае сябры, якія перахварэлі на ковід, яны, хто быў прышчэплены дагэтуль, хто прышчапіўся пасля, яны лічаць, што гэта карысная справа. Я не буду з вами спрачацца, ці добра гэта, ці дрэнна, я кажу свой досвед. Я прышчапілася, каб на той выпадак, калі я захварэю, я гэтага не выключаю, таму што вірус, ён мае свойства муціраваць. Мы не ведаем, што з мутацыяй, гэта як грып, што да вас прычэпіцца. Калі гэта дапамагае лягчэй перанесці хваробу
і ў той жа час сэканоміць на леках. А прышчэпкі, я нагадваю, у Беларусі платныя, а ва ўкраіне бескаштоўныя. Хто не ведае, беларусы заплацілі 42 мільёны долараў за вакцыну, якую яны не прышчапляюцца. Ва ўкраіне гэта ўсё бескаштоўна. Таму ці ёсць сэнс? Ёсць сэнс, як мінімум вы сэканоміце на тых патэнцыйных леках, якія вы можаце набываць падчас, калі вы захварэеце. Ну і я яшчэ не ведаю, ці дадуць мне 1000 Зеленскага. Я шчыра кажу, сябры, зноўку клянусь, я не падавалася на нейкія пасобі, на сацыяльную падтрымку. Зараз вось, стаіць пытанне Дану, таму што яму неабходны будуць хутчэй за ўсё лекі. Яны дорага каштуюць. Сёння мы замовілі дастаўку ў аптэке, проста яму на вечар тэрмінова патрэбны былі лекі. Вось, і я была здзівована, што ва ўкраіне робіцца дастаўка з аптэкаў. Вось, зноўку дзякую аднаму асабістаму чалавеку ў нашым жыцці, якой сказаў, зараз не праблема, абсалютна, я зараз усё табе замоўлю, што неабходна. І, ладно, я шчыра так скажу, не я замаўляла, а, скажем так, каханы чалавек замовіў нам амаль на 800 гривень лекаў. Таму там шмат прэпаратаў рознага характару, і супрацьалергены, і каплі, і эмульсіі. Так, вось, таму, да, нам даставілі праз гадзіну. Я нават, ведаеце, так не паспела удакладніць, мне пазваніў кур'ер за паўгадзіны за дастаўкі, я з ім стаю, лялякаю па тэлефоне, і я паклала слухаўку, і мне пазваніў кур'ер, і я такая, алё, я не зразумела, я просто сфотаграфавала, якія нам лекі патрэбныя, якія расходы будуць у бліжэйшым часе, а тут ужо дастаўка да мяне ляціць. То бок ён хутка замовіў, усё нам прывезлі дадому, не пытанне абсалютна. Вось, таму, да, сябры, вось так бывае. Таму не хварэйце, калі ласка. Пра каго я вам хацела распавесці яшчэ? Пра Найдзёнава распавела. Пра кагось я яшчэ хацела вам распавесці, цікава, я ўжо не памятаю. Ось, то такое. Мабыць, пра Сашко? Не, мабыць, не пра Сашко, я не памятаю. Карацей кажучы, сэнс такой. Зараз мы будзем мераць мой шалік. Я павінна яго звязаць на метр. Зараз я пагляджу, наколькі ён ужо звязан, тому што мне падаецца, што 10 да метра ўжо наблізілася. Як вам падаецца, не? Мабыць, я хутенька. Ужо я звязала гэты метр, метровы шалік. Такой тынц-тынц. Не, гэта БЧБшечка, у Пашечка будзе пазней. Зараз пагляджу, мабыць, я, ведаеце, ўжо і переувлеклась, што я ўжо занадта шмат звязала, ўжо зараз буду распускаць, таму што лішнія. Не, можна не лішніх не бывае, можна 1,5-метровыя зрабіць. А не. Як у лепшых дамах Лондона 93 сантиметры. Окей, яшчэ давяжам трошку. Ужо халтура, бачыце? Ужо халтуру бачу. Увлеклась, трошку не бывае. Вось, так што, сябры, пробуйте нашу мову, може рік реально легко вчиться. Вовчик їй пише. Вовка. Так, справа. Так, хлопчики розмовляють поміж собою. Я бачу, ви мовне питання підіймаєте. Беларускай, зараз я там трошки пробеглася, беларускай можна спадарыня звярнуцца дзейсна. І пані, паненкі, гэта таксама беларускія словы. То бок тут ўсё залежыць ад, што называецца, сэнсу звароту. Спадар, спадарыня гэта нешта такое арыстакратычнае, а пані і паненкі гэта нешта такое гуляючае. Вось. Гэта, як ведаеце, лухта і хлусня. Вось лухта гэта дзесьці нейкая лухта, лукаўства. А хлусня гэта ўжо, такое адчыненае правіранне, скажем так, да? То бок бліжэй да брахні. Вось лухта гэта нешта такое з гумарам, нешта такое гуляючае. Вось то ж самае спадарыня, спадар.
А наконт сябры, як лепей мову вучыць, я вам раю пачынаць з музыкі. Слухайце беларускую музыку. Калі вы прымаеце ўжо мову на слых, пачынаеце чытаць. Таму што пакольку я вучыла так украінскую мову, да? Я українська, ну, Василько знаходиться в чаті, він може підтвердити. Я спілкувалась вже мовою за рахунок того, що я дуже багато слухала новин, тому що мені треба було знати, що відбувається в Україні. І я дуже багато слухала музики. Якраз це 14, 15, 16, 17 рік, це в спалах просто музики в Україні, української, тої. І я слухала багато таких патріотичних пісень, да, там, наприклад, пісень Меч Арея, я його обожнювала просто, він в мене на дзвіночку стояв. Я слухала Їхали козаки, я слухала багато чого такого, ну, дійсно українських пісень. Да? Не так давно в мене ще залишився той москальський паттерн. Я все ніяк не можу себе перевчити казати не да, а так. Тобто так. Я все ще дакаю, хоча ні в білоруської, ні в українській мові немає слова да. Так, всі такають. Так і так. От. Тому мову треба починати з музики. Коли є якась така мелодія в серці, що називається, вона переходить в текст, і текст читається набагато легше. Так, у мене скончилися червоні нитки, на жаль. Тому ми зараз переходимо. Ми будемо в'язати жовтий стяг. Ми будемо в'язати жовтий стяг, але у наступний раз, тому що я вам удуру голову вже 2,5 години. Я лічу, що гэтага достатньо. Я сподіваюся, формат зайшов. Але я побачу ваші коментарі під відео, ці є сенс такі пакуль гутарковыя рабіць не палітычныя стрымы, тому що я сябры шчыра кажу, я чекаю ноутбук, мне патрэбны будуць сілы новыя дзеля, скажем так, новых стрымаў палітычнага характару. Я пакуль набіраю сіл, тым больш, што шчыра кажу, калі ў цябе на руках захварэўшы сын, жаданне прыдзяляць увагу дэбільным новостям, якія зараз, не дэбільных, ну, за мяжой ёсць не дэбільныя навіны, а ў Беларусі ёсць дэбільныя навіны, тому што адна з навінаў, якая сёння прыйшла, прыляцела, гэта тое, што будуць штрафаваць тых, хто аплачваў штрафы. Не людзі, якія аплачвалі штрафы, а тых, хто за людзей. Ну, умоўна кажучы, я там за Васю Пупкіна, умоўна кажучы, сплаціла штраф, вот цяпер мяне будуць штрафаваць за то, што я Васі Пупкіну штраф дапамагла сплаціць. Таму я не хачу гэты дэбільнаўскія, просто дэбільнейшыя навіны чытаць. Я хачу зараз пабыць за сваёй сям'ёй у цішыні, у спакоі, з любімай справай. Вось, я зараз накосячила, я покажу вам і далёка накосячила, гэта все трэба будзе перавязваць. Або мы потым, канешне, гэта все на аукцыёне прададзім. Бачыце, косяк неправільна. Трошки з вами забалакалась, неправільна азначыла рад. Тут вельмі класная вязка, мне яна вельмі падабаецца, я абожнюю. Гэта называецца соты вязка. Яна вельмі мяккая, просто божественно мяккая. І вось такія шалікі я вяжу сабе, я ўжо казала. Вось такія шарфы, мне яны вельмі падабаюцца. Бачыце, ён будзе бачабэшачка, ён будзе вялікі. Вось, гэта я раблю не абгарнуць сябе, што называецца, ён для абгортвання кароткі, ён метровы, я спецыяльна рабіла, каб рабіць запах, вось такой на 3 каляры, да, бачыце, гэта пакуль адзін, а вы уявіце, што іх 3 будзе, то бок вось такой. Будем ну, я не буду перавязаць, я сабе вяжу, мае касякі, гэта мае касякі, мне не патрэбна там перад кімсьці па замоўленню рабіць, вось, таму вось гэта касяк. Я ўжо казала, гэта трэба перавязаць, таму што, бачыце, якая ў майго дзіцёнка галава, у мяне галава маленькая, гэта не кажа, што ён разумнее за мяне, гэта проста кажа, што ў яго ёсць валасы башні большыя за маю. Увогуле дзеці не ў мяне пашлі, яны не такія маленькія, як я, яны ў мяне чамусьці вышэй за мяне. Дзякуй вам, Ромул, дзякуй вялікі. Я кажу, я зараз па-за палітычных момантаў, таму што мне неабходна сябе збалансаваць на барацьбу
чекісты мяне не любяць, вось такі грыбочак. Я кажу, мне малы яго апранае неяк вось так, і яго не засмучвае, што ён не гатовы. Я кажу, дай дараблю амняма, таму што мне трэба давязаць тут лапы яму яшчэ. Вось тут піпсік яго тарчыць, піпсік таксама паставіць трэба, каб ён тарчаў. Вось. Ну але ён так цягае, яму падабаецца. Вось, таму я пакуль балансую сябе, і я раю вам гэта рабіць таксама, калі вы адчуваеце вось гэты душэўны дысбаланс, не трэба лекі, не трэба алкаголь, знайдзіце справу, якая будзе прыносіць вам задавальненне. Просто. Вось я шчыра кажу, я абсалютна не нервуюсь, таму што калі я адчуваю, што мне цяжка, мяне пачынае ўсё гэта ціснуць, у мяне пачаліся панічныя атакі, я села заспіцца з гачком, і вось я з вамі зараз паразмаўляла, я адчуваю сябе цудоўна, я абсалютна ментальна, душэўна збалансаваная, дзеці побач са мной, я з вамі, я займаюся любімай справай, нішто мяне не хвалюе, не турбуе, і таму я вам жадаю таго ж самага. Знайдзіце справу, якая прыносіць вам задавальненне, але не алкаголь і не лекі. Все, сябры, я вас люблю, дзякую шчыра, што былі са мной. Я перачытаю чат абавязкова пасля таго, як скончу стрым. Я жадаю вам всяго самага лепшага. Вы памятаеце, што жыве Беларусь, да? Жыве Беларусь, як мы так абгарнем, каб яно больш бочкай стала. І слава Украіне маёй, канешне. Хутка гэта ўсё будзе мерч на маім канале. Ён не будзе прадавацца, я буду раздаваць яго сябрам. Ось, а мабыць, штосьці будзе прадавацца, я не ведаю. Калі хтосьці захочуць нешта там замовіць, паглядзім, сябры. Я пакуль занята сцягамі і панчохамі для сябе, тому што мне ногі мёрзнуць, але ў мяне цудоўныя ёсць французскія тапкі. Дзяўчаты, дзякуй за прыгажосць. Такія бачныя. Я іх цягаю з задавальненнем. Вось, таму я зараз ва ўсім такім беларуска-украінскім, гэта мяне супакойвае і не дае хвалявацца, і не дае пераносіць свае хваляванні сваім дзецям. Мой дзіцёнак, дзякуй, даруйце, дзякуй Богу, там, даруйце ўсім, што можа быць. Ён выходзіць на папраўку, нам доўга трэба будзе лікавацца. Мы застаемся вось з гэтай хваробай пажыццёва, але лекары украінскія робяць усё, каб купіраваць вось гэтыя моманты, якія могуць правакаваць у яго гэтыя дрэнныя рэчы. Я ім за гэта вельмі ўдзячна, і я яшчэ раз кажу, я мару, каб у Беларусі была медыцына хаця б блізкая да украінскай. Блізкая да украінскай. Не за бабло і акулі-палаўнікі, а за спакой матулі, якой кажуць, усё у вас будзе добра. Так, ён хварэе, але гэта мы выпраўляем. Так што дзякуй вам, дзякуй Цень Сонца, дзякуй Норлі Ол, дзякуй Ромул, дзякуй вам, што завіталі. Усё будзе Украіна, трымайцеся, жыве Беларусь і слава Украіне.